За сустрэчу. За сустрэчу, ребята, дзякую вам. Дзякуй. Будзьма. І вам, Беларусы. слухачы паважаныя, будзьма. А мы гэта не плануем выразаць? Не. Як што я адразу кажу, я п'ю налівачку, таму што я тут за тэхніку ўсё адказваю, як не тэхніка, я б таксама з вамі вінішка ўжо накідаўся. Мы не плануем накідвацца. У мяне, калі што, лёгкі грушавы напой, прыкладна там на, не веду, 6, і толькі сапраўднае віно, моцнае, як трэба, п'е Яўген. Спадзяюся, мы гэта адчуем да канца выпуска. Я вам хочу сказаць, што у нас 3 бутэлькі віна на 3. Не, давайте гэта парэжам. Таму мы не ведаем, чым гэта скончыцца. Разумееш, каб мне штосьці парэзаць, мне трэба ось туды лезці, націскаць кнопачку. А я сёння не буду гэта нічога рабіць. Трэба, Лёша, аддзельную такую зрабіць кнопачку, такую вялікую. Добра. Даражэнькія. Дзе мы з вамі? Што ўвогуле адбываецца? Чаму мы не 3 акенцы на экране? Гэта наша неспадзяначка, гэта наш таксама па-свойму спецвыпуск, таму што мы знаходзімся ў фантастычным месцы, якое нам вельмі падабаецца. Па-першае, Яўген даляцеў. Па-другое, па адчуваннях Яўген больш вясёлы, чым звычайна. І гэта было яшчэ да віна і нашых грушкавых напояў. Але трэба сказаць, канешне, найперш пра месца, дзе мы цяпер, гэта замак. Мы ў сапраўдным замку. Нам ён вельмі падабаецца. Замак аточаны водамі. І мы ў бібліятэцы. Гэты замак, гэта сядзіба вельмі класнай, вельмі важнай фундацыі, якая называецца Калегіум Еўропы ўсходняй. Яўген, ты хіба таксама з гэтым не быў знаёмы, так? Мы табе не распавялі, дамовіліся, што распавядзі. Так, не знаёмы, не. Клас. Расказвайце. Вось, гэта фундацыя, якая паўстала ў 2001 годзе, то бок ей ўжо шмат гадоў, і якая займаецца выдатнымі справамі. Гэта і выданне кніжак, дыскаў, гэта падтрымка творцаў беларускіх перадусім. І ребята з гэтай фундацыі, яны сябе называюць сапраўднымі адвакатамі беларускіх спраў ужо больш за 20 гадоў. Таму дзякую гэтай фундацыі, гэтаму фантастычнаму месцу. Яно класнае. І трэба сказаць яшчэ, што мы падмацуем спасылачку на жутку. Калі хтосьці з нашых слухачоў-слухачак, альбо мы захочам падтрымаць выдатную справу, то можна будзе гэта зрабіць праз жутку, таму што... Што такое жутка? Гэта платформа, дзе збіраюць грошы, каб падтрымаць нейкія праекты. Гэта пра тое, што безліч кніг, якія мы цяпер маем, чытаем, гэта дзякуючы у тым ліку таму, што ёсць гэтая фундацыя, і менавіта яна гэтым займаецца, і падтрымка беларускіх творцаў, і рэзідэнцый для творчых асобаў, которые могуць знайсці тут прытулак, натхнення. У тым ліку мы. Так, і мы таксама. Дзякуй. Я тут хадзіў гадзіну, просто чытаў гэтыя кніжкі, вельмі цікавая фундацыя, сапраўды вельмі шмат класнага робяць. Тут жа яшчэ можна прыпыніцца і пераночыць, так? Так. Падобна на тое. Усе спасылачкі будуць, карацей, таму мы шчыра запрашаем прыглядзецца, вывучыць, завітаць, падтрымаць. І давайте Лаўрынасу падабаючку. Давайте. Лаўрынас для цябе. Вон туды ўсе разам, вось так. Вон туды. Лаўрынас нам дазволіў тут усё гэта рабіць. Так, варта сказаць, што зараз амаль ноч, і мы тут самі... 22-я, так? Так, 22-я амаль так, і мы пачынаем запіс у замку, ён весь наш, і мы рады. Амаль што так. Амаль што так. Як у вас адчуванне? Пішемся ў офлайне. Вельмі дзіўна, што нельга глядзець проста. Ну, в сэнсе, не тое, каб нельга, але пажадана не глядзець вось так. І гэта дзіўна. Не хапае экранчыка, дзе ты сябе бачыш прыгожа. Так, таксама. І таксама мы сёння пішемся без навушнікаў. Напэўна, варта сказаць некаторым слухачам, што звычайна мы пішемся ў навушніках, у якіх ты сам сябе чуеш. І гэта дапамагае, насамрэч. Як моцна хочаш, можам табе даць навушнікі. Можна адныя, тут у Лёшы ёсць нейкі, але гэта будзе па-дурацкі. Можа, проста па чарзе. У нас 3 гадзіны, хутчэй за ўсё будзе. Вось, гэта з незвычайнага. Таксама гэта мой першы досвед запісу падкаста ў такім фармаце. Я абажаю глядзець розныя інтэрв'ю там на Ютубе ці яшчэ дзесьці, і удзельнічаць у гэтым, гэта, конечно, цікава. У нас тут такія вялікія, як гэта сказаць, нават не ведаю, штукі, софтбоксы, так, якія на нас свецяць. Все выглядае вельмі прафесійна. У нас 3 камеры, у нас пульт для мікрафона. Вау, карацей, поўны сетап. Усё для вас. Мы сапраўды хочам рабіць яшчэ лепш, яшчэ больш. Яшчэ больш офлайн. Яшчэ больш офлайн. Але трэба сказаць, што нам бракуе гэтай кнопкі з вось гэтай ну ёсць. Яна там ёсць, дарэчы. Я магу, конечно, пашукаць, але... Не трэба. Але магчыма будуць нейкі іншыя. У цябе, дарэчы, сёння самая складаная праца, бо табе трэба будзе вярцецца.
Так, я ўжо шыем. Так што ты моцна не налягай на віно, таму што ад таго, што ты будзеш вось так круціць галавой, А дзе гэта... мой? Бяры адразу дзвюх. Дарэчы, Жені, напэўна, Лёша гэта казаў трошачку раней, што запісвацца афлайн звычайна больш складана. Так, нашмат. І вось цікава, ці мы гэта адчуваем, ці гэта мы адчуем яшчэ? Ну, я, напэўна, больш адчуваю ад нейкага такого дыскамфорту. Я не ведаю, як себе пасадзіць. Так, я таксама хвалюся. Расслабьтеся. Просто аддайце сябе пачуцця. Я сяжу і кайфую зараз. Я вас бачу, я так рады вас бачыць. Я таксама вас вельмі рады бачыць, але я таксама хвалююся, як я там выглядаю. Забей, ты класна выглядаеш. Напішыце мне, што я добра выглядаю. Нічога. Я напишу, не хвалюся. Зайду і напишу. Гэта, дарэчы, у нас же падрыхтоўка. Мы ж хутчэй за ўсё будзем такія офлайны яшчэ дзесьці рабіць хутка. Конечно. У Амстердаме у лесніцы. В Амстердаме у лесніцы. А да гэтага публічны офлайн, магчыма, у нас будзе. Таму сачыце за навінамі. Так. Подписывайтеся на нас, сачыце, прыносьце ваши навіны таксама. А ведаеце, я яшчэ думала, вось недавно пачула ад аднаго з нашых слухачоў, што ён слухае падкаст кожны раз па 15 хвілін перад сном. Вось роўненька 15 хвілін і засынае. І мне было цікава, а як падкасты слухаеце вы звычайна? І як наш, напрыклад, падкаст у тым ліку слухаюць слухачы? Тому гэта, напрыклад, калі мою посуд, калі прыбіраю, ці калі проста сеў і альбо гляжу на Ютубе. Вось цікава. Ну, я вельмі рэдка прям сяджу і гляжу падкасты. Таксама ніколі. Адмыслова, вось, каб падкаст паслухаць, ніколі так не раблю. У мяне бывае такое, калі я слухаю нейкі больш складаны падкаст, скажем так, дзе больш тэхнічных тэмаў, і я рэальна хочу зразумець, аб чым... Калі я рэальна хочу зразумець, аб чым людзі размаўляюць, так, што ён не фонам шоу. Напрыклад, падкаст Лекса Фрідмана з Дэмісом Хасабісам. Ну там яшчэ ангельская мова таксама. Ну, ангельская мова яшчэ куды не шло, але тое, што аб чым яны там размаўляюць, часам реально лепш сесці і яшчэ пагугліць час. Ну, іх усё ж такі не падкаст, у іх усё ж такі інтэрв'ю, і ты прыходзіш паслухаць вось гэтае меркаванне чалавека нейкага папулярнага. А мы ж сябры нашых гледачоў, слухачоў. Мы сябры, канешне, мы ў вашых вушках. Я як мыю посуд слухаю падкасты, як еду за стырном слухаю. Ну, вось я таксама, як еду кудысьці слухаю, як лечу таксама слухаю. А ты, Эмілька, слухаеш падкасты? А я не слухаю падкасты. Не, я слухаю падкасты, я слухаю мой родны гук. Так, вітанкі, хлопцы, прыязджайце до нас на офлайн. Так, ладно, я тады скажу, што я слухаю мой першы гікаўскі. Мой першы падкаст, першы гікаўскі. Спадар Александр, спадар Вітальд, Віталь, всім прывітання. А я таксама нешта слухаю. Не, насамрэч, я апошнім часам шмат слухаю па-польску, таму я не ўпэўнены, ці гэта варта. Пра цябе мы ведаем, што у нас хутка будзе штучны інтэлект у Польшы. Так, значыцца, што я слухаю, это ашрёдак студыю ўсходніх. Это вельмі важны ашрёдак, які знаходзіцца ў Варшаве. Што такое ашрёдак? Я сёння буду зусім тупы. Ну, гэта вось... Цікава, што вы кажаце пра ашрёдак? Ашрёдак, так. А хіба не? Не, это польскае слово. Ну, але осродак. Осродак? Але я не ведаю, я просто... Осродак — это серада. Ось! Ладно, так. Карацей, вось гэта вельмі для тых, хто разумее польскую мову, гэта сур'ёзнае ашрёдак, добра, не я буду казаць ашрёдак, дзе сур'ёзныя аналітыкі вывучаюць палітыку краін усходніх, але так не толькі, насамрэч. Палітыка? Так, это вельмі палітычны падкаст. Беларускі падкаст пра польскую палітыку. Ну, ён жа ёсць, ужо існуе. Так. Зроблена ў Польшы. Зроблена ў Польшы. Таксама глядзім, хлопцы. Так. Вам вітанне. Напішыце нам. Хлопцы і дзяўчаты. І дзяўчаты, дарэчы, таксама, іх жа дзяўчаты. Дарэчы, вось я сяжу зараз у вельмі камфортных тапцях і шкарпэтках, і мне падаецца, гэта ідэя мне прыйшла, калі я вось зірнула Тацянка, прывітанне, моя сяброўка таксама там, і вось у іх я бачыла гэты суперкамфортны момант, калі ты сядзіш у тапачках і можаш... Блин, ну зараз ты мне, конечно, нагадала, я адразу думаю пра Мікіта Ріп, і я хочу кроксы, калі мы з вами будзем раз на тыдзень ці раз на 2 тыдні записываться офлайн. Не ведаю, калі такое будзе. Калі ты пераедзеш у Польшу, не здарма ж ты глядзіш столькі падкастаў па-польску. Ну, я реально хочу кроксы падкаставыя. Вось гэта цікава. Ну і пра дзяўчат яшчэ ўзгадалі, тут трэба перадаць прывітанне дзяўчатам, якіх я таксама слухаю. 3 падкасты. Першы — гэта ласкатухі. Там не толькі дзяўчаты, але яны файныя. Потым Белліт пад піва. А ён уже скончыўся. А нічога страшнага. Дзяўчатам все равно прывітанне. Я спадзяюся, што яны будуць весці. І так склалася гістарычна, Ганна Дзягіль. Так склалася гістарычна, я таксама слухаю, так.
А вось пра ласкоткі трэба Ласкатухі. Я просто у бок ласкацення сыходжу, таму я не могу выгаварыць, але окей, это цікава. У нас скончылася рубрыка перадаем прывітанні. О, так. Пажычаная у полі цудаў, відаць. Поле цудаў, божухна. Я Прабачце. музыку слухаць, що, які? Мы ведаем, якую ты музыку слухаеш, Сецівіра. На паўторы. Все так. А ці памідоры будуць нейкі? Памідоры кідацца? Панцы. Поле цудаў. Я з рэчыцы прывёз. Ты ж прывёз там падарункі, ну. Гасцінцы. Слухайце, у нас же падкаст пачынаецца з таго, што ў нас новага. Так. Будзем? Мы тыдзень не бачыліся, я не ўпэўнены, што шмат чаго адбылося. Дарэчы, тыдзень не бачыліся. Кажуць такі, а якія навіны мы будзем абмяркоўваць, тыдзень прайшоў. Бляха, у сцэнары сёння навінаў больш, чым заўсёды. Ну, шаі так, шаі не спыняецца ні на хвіліну, але Шалёны тыдзень быў. мы ў гэтым свеце, мы пясчынкі. Так, у нас не так шмат чаго адбываецца. А вы шчаслівыя пясчынкі. Так, мы ходзім на працу, мы гатуем вячэры. Я за гэты тыдзень не збіла ніводнай брамкі, усе засталіся жывымі. Гэта Бо ты не ездзіла? вяртаючыся да тэмы. Ты не ездзіла. Так цікава вас бачыць жывых. Нам цябе таксама. Ну, это вельмі незвычайна. Распавядзі, як ты даляцеў, то мы маглі б цябе сёння пабачыць нежывым. Тьфу-тьфу-тьфу. Да не, нормально. Гледзячы па тваіх. Не, нормально. І гэта не маіх рук справа. Не, нормально, все добра было. Вецер дзьмуе тут у вас у Польшчы вашай. Зашмат ветру. Таму самалёту было неспакойна, але все добра. Я нават не ведаю, што распавесці. Можа, тады пачнем? Давайте пачынаць. Ой, ведаеце, з чаго мы пачнем? Мы пачнем з цікавай навіны, і я думала, як сімвалічна, што менавіта мы з яе пачынаем, таму што навіна будзе звязаная з іміграцыйнай палітыкай, заяўкамі і імігрантамі. Уроцлаў гэта горад, который ў Польшчы ён славуты і славіцца тым, што тут усё так доўга разглядаецца, і мы гадамі чакаем нашых дакументаў. Вось, і навіна ў тым, што Канада ўсё часцей выкарыстоўвае штучны інтэлект для апрацоўкі іміграцыйных заявак, каб справіцца з вялікім наплывам спраў. То бок у іх там сапраўды гэта сістэма перагружаная. Да снежня 25 года больш за 1 мільён нявырашаных заявак. Я, дарэчы, не ведаю, колькі ва Ўроцлаве, мне здаецца, там 3 мільёны, так. Там яшчэ больш, хаця апошнім часам кажуць, што, канешне, сітуацыя палепшылася, цяпер усё значна хутчэй пайшло, але ну на маю долю гэта, на жаль, не выпала. Дык вось, нібыта штучны інтэлект у гэтых усіх справах разгляду заявак дапамагае ў Канадзе. Улады сцвярджаюць, што тэхналогія дапамагае хутчэй сартаваць і аналізаваць дакументы, аднак здараюцца памылкі, і нават не проста памылкі, а дастаткова вялікія скандалы. Так, напрыклад, адна заяўніца атрымала адмову ў ПМЖ, бо у гэтым лісце была апісана праца, якой яна ніколі не выконвала. Ну, то бок у рашэнні проста было, што вось адсылка да яе працы, яна там працуе, у яе такія абавязкі, але гэта не яе праца, не яе абавязкі. І Так гэта яна прыдумала ці шаі прыдумала? Гэта шаі. То бок у гэтым лісце з адмовай было пазначана, што справа разглядалася з выкарыстаннем шаі, і нібыта яна працавала займалася праграмаваннем, працавала з робатамі і гэтак далей, але вядома, гэта неправда. Ну, карці, проста нейкая галюцынацыя здарылася. Тут як бы галюцинацыя для чалавека гэта гэта ПМЖ, гэта ўплывае на твоё жыццё, на працу, на ўсё. Вось, таму здараецца і такое. Не, ну як ёсць апеляцыі, то мне падаецца файна. Но нібыта, глядзіце. Але стресс, а час? Адзін чалавек атрымаў стрэс, і 1000 атрымалі сваё ПМЖ. Ну класна ж. Не, калі гэта так, тады класна. А калі ну ты нібыта падпісваешся на невялічкую імавернасць стрэсу. А ты хацеў бы, каб твою справу разглядаў шаі? Чакаючы, што робляш? 3 гады. Шаі разглядаў яго справу. Ну так, уроцлаўскі ўжонд, канешне. Можа, нас паслухае хтосьці з уроцлаўскага ўжонду? Ну, яны нібыта і так лепш пачалі працаваць. Але проста пытанне, што калі добра выкарыстоўваецца штучны інтэлект, але калі бракуе нейкага кантролю якасці, то як бы Ну, вось цікава, ведаеце, гэта канцэпцыя human in the loop, так? Чалавек у працэсе. Так, уключаны ў працэс, так? Нібыта вось дзесьці тут павінен быў быць чалавек ўсё ж такі, так? То павінен быць нейкі зручны інтэрфейс, дзе чалавек вельмі хуценька змог бы ўсё ж такі праверыць, што ўсё так, і неяк далей там даць апрув. Можна было б, дарэчы, гэта аддаць на аутсорс нават, так?
то бок камусьці Не на аутсорс, а самому чалавеку, ці не? Ну, вось ты твоё ПМЖ разглядаеш, табе ШАІ прысылае там типу, праверьте, калі ласка, Ну, што і ты ўсё окей, правер, ты такі, так. типу, окей, не окей. Можа нават так. Ну, Можна калі нават ШАІ так. выкарыстоўваецца з рознага, то бок і ўрадам тут, і заяўнікамі, то ну, ўсё роўна гэта як быццам бы непазбежна гэтыя Альбо наняць мігрантаў, О, беларускіх, можна, калі ласка? каб яны сядзелі і правяралі ШАІ. А што вы смеецеся? Не, да мне навіна падабаецца. Не, ну, я разумею, я з Лёшам тут згодны, бо прагрэс без гэтага немагчымы, так? То бок мы не зможам перайсці да стадыі, калі гэта будзе працаваць без гэтага, але мне, як мігранту, больна за кожнага чалавека, у якога здарылася памылка, і добра ПМЖ не далі, так, і ўсе апеляцыі, хутчэй за ўсё пераглядзяць, і ўсё. Але ж могуць быць яшчэ больш складаныя кейсы, мне Напрыклад. падаецца. Да не ведаю, ну, не, можа, дэпартацыя? Ці... Не, ну без апеляцыі цябе не дэпартуюць. Ну, якая дэпартацыя? Дэпартацыя, Ну, гэта ж ужо такая... Гэта, справа. ведаеш, в Амерыцы Ну, так крайне. было 2 гады таму, а ўжо цяпер усё змянілася. Але добра, што гісторыя дастаткова гучная, скандальная, і, напэўна, яны з гэтым штосьці зробяць. Гэта не так, што пад Уроцлавам стаіць натоўп людзей і пачынаюцца галодныя гульні, і людзі там летнюю бойкі лезуць, і гэта цягнецца гадамі. Гэта куды горш, чым памылка на Мы, дарэчы, ва ШАІ. Ўроцлаве жывем. О, з Эміліяй, як хто не ведае. Просто мы Пад Уроцлаў. Уроцлаў мне ногі, ну. Таму нам так баліць. Чаму вам так Мы баліць? прайшлі гэты. Карацей, чакаем ШАІ у вроцлаўскім ужондзе. Хацелася б. Мне хацелася б. Окей. Не, ну сапраўды, ну што, я так на апеляцыю пайду. Як не праз ШАІ, так праз нейкіх там людзей, якія не хочуць працаваць. Ну, такое ж таксама здараецца. Карацей, пакуль што ўсё так адносна безнадзейна, што здаецца, няхай ШАІ, і нам будзе што яшчэ Лепей ўжо адмянілі гэтыя межы. Гэтыя Я ПМЖ, згодны, я ВНЖ, згодны. чалавек свету, ну. Добра, цікавая навіна. Ідзем далей, бо ў нас ШАІ замяняе ўсё больш людзей, і не толькі мы чакаем іх в ужондзе, але таксама на суразмоўях, значыцца, у нас такая навіна. Значыцца, у некаторых людзей сумоўе праводзіла ШАІ, і тут ёсць некалькі гісторый. Напрыклад, Таццяна, якая трэнерка ангельскай, азначае, што ёй з ШАІ псіхалагічна камфортней, чым з жывым рэкрутэрам. Агент адразу дае падрабязны фідбэк па мове, дазваляе прапускаць пытанні, гэта ввогуле такое. Але ладно, шматразова перазапісваць відэаадказы. Я не разумею, ты нейкі дзіўны ШАІ аватар, так? Не, каб мяне папрасілі як HR, я б так, прапусціце, калі ласка, гэта пытанне, такая, добра, хлопец, пашлі далей, дзяўчынка. А потым бы сказала. Потым такая, ну... А потым фідбэк я б усё напісала. Ну вось цікава, так дазваляе перазапісваць некалькі разоў відэаадказы, хаця ну гэта ўжо не так рэалістычна. Калі ты размаўляеш з жывым чалавекам, ты ж не можаш сказаць, ой, не, зараз забываем. Але чалавеку комфортна так, затое гэта Ну робіць так, працэс больш можа комфортным. быць так. Можа быць, дае як гэта адчуванне, што ты можаш так, Права на памылку. Не так На стрэсаваць, дзве. так, можаш сказаць лухту, потым падумаць і перазапісаць. Але окей. Але ніхто Добра. не ведае, а што? Так, ніхто не ведае, куды гэта ідзе. Так, шмат разоў перазапісваць відэаадказы, дае тлумачэнні і не стварае людскога напружання, калі нешта не зразумеў. Я думаю, таксама не закідвае вочы. Так. Я, А дарэчы, у вас такое было? ні разу не Ці такое бачыў. было? Ну, я магу сабе ўявіць. Не, у мяне не было, але я магу сабе ўявіць па-за айцішкай, што рэкрутэры могуць ўсё... Ну не, рэкрутэры так не робяць. Я уяўляю сабе, як які-нибудь тимлід ці які-нибудь такі підраны. Так, это я запікаю. Ну, карацей, на тэхнічных сумовах у айцішцы такое часцяком здараецца, бо там людзі, ну, яны розныя бываюць, яны там, можа, нават сумове гэта праводзіць не ўмеюць. А ўсё ж такі з HR-ам я за сваё жыццё прайшоў не адзін дзесятак інтэрв'ю, мне ні разу такого не было, каб HR-усь менавіта нешта там закатваў вочы і казаў... Але ты адчуваеш напружанне, калі размаўляеш з HR-ам, з жывым чалавекам? Ну, так, конечно. Мне падаецца, усе адчуваюць, правда? А вы думаеце, вы б не адчувалі напружанне, каб праходзілі ШАІ? Я ведаю, я праходзіў, я ведаю. І што ты адчуваў? У меня ёсць знаёмыя, якія стартап робяць. Закаханасць, мы ведаем з папярэдніх каментаў. Не, гэта менш стрэсова, таму што ты разумееш, што гэта не чалавек, і ты думаеш, нібыта ў цябе больш праваў на памылку, і ў цябе няма вось гэтага страху сказаць нешта не тое, бо чалавек цябе не так зразумее. Але тут ёсць вялікі падводны камень. Вось ты кажаш, што там можна перазапісваць.
можна яшчэ штосьці рабіць. Як вы думаеце, што гэта ўсё не выкарыстоўваецца потым у скорынгу, скорынг гэта ацэнка вашага сумову, то гэта ўсё выкарыстоўваецца. Нават перазапісы, я просто ведаю, як гэта знутры працуе, у меня есть там два сябры, якія робяць стартапы якраз такі з сумовем праз шаі. Яны гэта ўсё параўноўваюць. Нават перазапісы потым параўноўваюцца часцяком, каб паглядзець, напрыклад, ці не хлусіў чалавек наўмысна. І як пабачыць, што ён там недзе сказаў праўду, напрыклад, а потым вырашыў прыукрасіць яе, больш прыукрасны зрабіць, то гэта ўсё потым адлюстроўваецца. І менеджеру просто выдаецца спіс, што вось глядзі, тутака чалавек брахаў, тутака чалавек, напрыклад, распавёў, што ён ведае тэхналогію, а ў рэзюмэ ў яго было напісана, што ён не ведае, і гэта ўсё падніжае скорынг. То бок праходзіць суразмоўе насамрэч нашмат прасцей з людзьмі, бо шаі цябе проста ацэньвае па ўсім, чым толькі можна. Усім, чым толькі абмежавана, гэта ўсё абмежавана толькі фантазіяй наймаючага менеджера. А наймаючы менеджер, ці чалавек, які гэта распрацоўвае, ён тэхнар. А тэхнары такія, што яны там будуць скорыць усё. Нават і куды ў цябе вочы глядзяць, могуць скорыць. Просто таксама цікава, так, вось ты размаўляеш з чалавекам, але ўсё роўна гэта хутчэй за ўсё запісваюць, потым аддаюць шаі таксама. Слушна. То бок агулам мы у выніку ўсё роўна нас праганяюць праз шаі падчас але з навіны мы акурат бачым тут і апісаны розны досвед. А вы скажыце гэта Тацяне, ну вось гэта ж класна, калі ёй было комфортна, калі ёй спадабалася. Не, але мне таксама комфортна шаі суразмове праходзіць. Просто трэба разумець, што суразмоўе з шаі прайсці тэхнічна больш складана. Ты там, дзе звычайны чалавек можа заплюшыць вочы, не пачуць штосьці, шаі гэта ўсё даведаецца і ўсё гэта выдасць. А з другім прыкладам распавядзі. Я яшчэ прыгадаю одну гісторыю, бо яна таксама цікава. Я калісьці быў вялікім, можа і дагэтуль вялікім фанатам кампаніі Klarna. Можа ведаеце такую знаёмая. CEO там Себасцьян Семятковскі. Гэта ён нарадзіўся ў Швецыі, але яго відавочна польскія карані. Вось, і ён заснаваў кампанію Klarna, яны былі там нейкі 7000 чалавек, але потым яны вельмі моцна пашлі ў шаі. Што яны робяць? Яны робяць узяту Klarna платформу, дзе ты можаш... Факце, зараз яны спрабуюць быць банкам, але, можа быць, ты памятаеш, ты бачыў, дзе можна было ў разлік браць нейкія тавары. На 3 месяцы, напрыклад, раскінуць кошты і 0% interest. Як гэта можна сказаць нармальна? Без камісіі. Вось. Малайчына. І што яны зрабілі ў нейкі момант? Яны зрабілі такую, то не было шаі суразмоўе, то было, ведаеце, гэта NPS скоринг, як это? Карацей, наколькі ты шчаслівы як супрацоўнік кампаніі, і яны зрабілі з кожным інтэрв'ю з шаі аватарам. То бок гэта было адкрытая размова, гэта не было, ведаеце, як у нас, напрыклад, у кампаніі просто рассылаюць лінку, там некалькі пытанняў, так, ты пішаш, так, я шчаслівы, наколькі... Твоя кампанія ніхто нас не слухае, так? Не ведаю. Наколькі вы ацанілі ад 1 до 10, ведаць, вось такое. Ну, як па мне, ўжо трошкі гэта састарэла. А яны зрабілі шаі аватара, які вось з вами размаўляў, а потым яны гэта ўсё праганялі, і такім чынам атрымалі нашмат больш карысны фідбэк, нашмат больш глыбокі фідбэк. І мне падаецца, вось гэты use case офігенны. Я нават, калі паглядзеў гэта інтэрв'ю, я пачаў гугліць, як нам зрабіць гэта ў нашай кампаніі. Я б вельмі хацеў, каб людзі больш шчыра і больш глыбока адказалі, каб реально зразумець, што паправіць. Нават, можа, не ва ўсёй кампаніі, але у тых камандах, якіх я працую, напрыклад. Добра, але перайдзем да другого прыклада. Эмілія добра ўзгадала. Значыцца, іншыя героі маюць змяшаныя адчуванні, альбо выразна негатыўны досвед. Андроід-распрацоўшчык Зміцер сутыкнуўся з Прыгожым. Не ведаю, чаму так вырашылі напісаць, але з Прыгожым 3D шаі аватарам, які часта глючыў, паўтараў пытанні. А што вас здзівіла, прабачце? Вы не лічыце, што шаі аватар могуць... А якая розніца, як ён выглядае? То бок яны ж нават у загаловак гэта вынеслі, што гэта прыгожая дзяўчына. Тут мне трэба сказаць адразу, што я ўжо выпіў ўсё ж такі віна, я блытаюся зараз. Але, ну так, калі у цябе на інтэрв'ю нават шаі аватар, але гэта прыгожая дзяўчына, то ты можаш засмушвацца, не? Так, я думаю, по-добраму такой ацэнкі ўвогуле там не павінна быць. Гэта вельмі суб'ектыўнае паняцце. А, чакайце, гэта адзнака была? Не, ну просто навошта пісаць з прыгожым шаі аватарам? Навошта журналісты напісалі гэта? То бок... Таму што чалавека магло засмучаць тое, што яго суразмовіць прыгожы аватар. Всё. Окей, мы... Як заўсёды запрашаем вас у каментары і раскажыце нам, што такое прыгожы шаі аватар. Ну, прыгожы, які спадабаўся гэтаму чалавеку. То бок чалавек, хутчэй за ўсё, адчуў нейкі эмацыянальны водгук да вось гэтага вобраза. Окей.
Добра. Гэта было можа быць непрыемна праз розныя прычыны. Можа ён закахаўся, а можа ён такі, гэта нейкая машына, яна мне падабаецца. Фу, штосьці такое. Ну, кантэкст... Не, окей, гэта насамрэч даволі цікавая ідэя, так што сапраўды табе можа быць больш неёмка, бо табе суб'ектыўна гэта неяк там на цябе Але ўплывае. часам дазваляюць выбіраць сабе шые аватараў, я такое бачыў. Ну так, дарэчы, гэта можа мець сэнс. Як у Sims заходзіш, там ўсё выбіраеш вочы. Вы б які выбралі тады, каб была б магчымасць выбіраць? Я хацеў адказаць сябе, але такі, ну не. Ну, таму што ты слухаеш свае песні, я думаю... Ну вось меня зараз камера будзе 3 гадзіны записывать, я потом себе зраблю аватара. Не ведаю. Я б кагосьці з вас выбраў. Я вам хочу сказаць, што я зараз, калі бы мне сказалі, мы зараз раскажам гісторыю, прабачце. Калі б мне зараз спыталі, ты хочаш чалавека пошли аватарам, я абраў чалавека ўсё яшчэ. Я б абраў шые аватара. Хаця я прям зараз прыехаў, каб запісаць падкаст пра шаі, але я ўсё роўна выбраў бы чалавека. Не ведаю, бо неяк мне хочацца бачыць вось нейкі водклік, водгук у вачах. Так што вось я кажу, і мяне нібыта разумеюць, а не проста машына, в якую мне трэба просто... Ну, ты экстраверт, нібыта, табе гэта прасцей. Так, я экстраверт. Ну, а мне прасцей было б шаі па іншых прычынах, напрыклад, я у сабе упэўнены тэхнічна, таму мне там не хвалюе, як мяне там заскорыць. Я хутчэй за ўсё буду заскорены так, як я навучаны, то бок ці добра ці не. Але, напрыклад, вось ангельская мова. Шмат для якіх цехнароў паразмаўляць на ангельскай складана. Шые аватарам ты можаш папрасіць перасказаць штосьці, пераказаць, сказаць наноў, пераформуляваць, і гэта будзе нармальна. Чалавеку ты так не скажаш. Ну, ты можаш, конечно, сказаць, але адразу будзе вось гэта. О, ну все, чалавек з ангельскай дрэнна валодае. Ну, то бок так, але з іншага боку потым з табой працаваць, і калі у тебя, не у тебе, але агулам, калі у чалавека дрэнная ангельская, то можа і не трэба тады? Не трэба табе не туды тое, ісці. што праз дрэннае. Ты часам можаш проста не зразумець, ці праз стрэс. Okay. Ну так, чаму не? Ну цікава. Добра, павяртаемся да Зміцера, так? Бо ён у нас кажа, што яго прыгожы шэй аватар, які часта глючыў, паўтараў пытанні, перабіваў адказамі «так, вы адказалі, хоць гэта было не так», але пры гэтым паставіў высокую ацэнку. Ну, цікава. Вось. Фронтенд-распрацоўшчык Іван распавядае пра тэхнічныя праблемы платформы. Завісае аватар, губляюцца адказы, выкідвае з сістэмы. Пасля чаго без яснага тлумачэння яго адсеялі. Senior.end-engineer.net. Бачыце. Лёха, прабач. Дзесьці засумавалі дотнетчыкі. Там ужо поўны энд. Мікалай абураны тым, што АІ, шаі, прабачце, уключаны не толькі ў скрынінг, але ў тэхнічныя праверкі з антыпадманным механізмам. А што Івана так абурае? Калі ён не збіраецца глузіць, то што? З Іванам трэба паразмаўляць. Іван, напішыце нам у каментарах. Ён не бачыць ні жывой рэакцыі, ні магчымасці абмеркаваць нюансы. Добры поінт. Тады чаму я прыйшоў на размову так, з шаі? Іван. У Івана, мачаму, не было опцыі прыйсці да чалавека ці да шаі. Ён быў папярэджаны, што яго будзе сумоўе з шаі. Так што, цяпер не хадзіць? Ты бачыла, працу не знайсці зараз. Трэба паўсюль ісці. Ну, карацей, мне падаецца, агулам такое, больш не пра навіну, так, агулам цікава, што гэта нас чакае ўсіх. Мне падаецца, раней ці пазней, самы першы вось скрынінг, ён хутчэй за ўсё будзе шэй аватарам. Ну, клас. Да не отстой. Ну, вось цікава. Ну, што стой? Давайте адыдземся ад айцішкі, ад усіх гэтых нават не айцішкі, а сумоваў з шаі, і павернемся ва ўніверсітэт. У універсітэце калісьці людзі пісалі, тэст на бумазе. Всё яшчэ пішуць, падаецца. Ну ладно, не, калісьці яны пісалі тэст на бумазе, а потым з настаўнікам размаўлялі, але потым мы пачалі пісаць ЦТ. Ну што, шмат каму ЦТ не падабаўся? Ну ладно, шмат. Ну, але мне нармальна было з ЦТ. Я б не хацеў пайсці на экзамен з чалавекам размаўляць. Гэта складана. А ЦТ галачак наставіў, ўсё. Да не, гэта я пра тое, што шаі ты прыкладна тое ж самае. Тут табе трэба з чалавекам жывым размаўляць, а гэта, стрэсова. А тут ты просто галачак шаі. Да не зусім галачкі. У тым той сэнс, што гэта шаі аватар. Гэта нібыта твар, гэта нібыта... Закрый вось так вось экран просто, каб не бачыць твар. А мне потым скоринг скажа, он мне закрыў экран. Добра. Карацей, дыскусійнае цікавае пытанне. Я думаю, што не будзем тут ужо спыняцца даўжэй. Але вельмі цікава, дайце нам таксама знаць, як бы вы хацелі правесці інтэрв'ю, ці так, паўдзельнічаць у інтэрв'ю. Я пакуль не ведаю. У меня, дарэчы, у пятніцу будзе інтэрв'ю, але я буду праводзіць его сваім тварам пакуль. А, ты будзеш інтэрв'юваць. Я буду інтэрв'юваць, так. Інтэрв'ювіраваць. Праводзіць інтэрв'ю. Так. Бо, і, дарэчы, чалавек будзе прыходзіць у офіс, і я ўсё яшчэ веру, што гэта нават лепш. Так, каб яму было комфортна. Каб ён падумаў, вау, як крута, што гэта не шаі, а які прыемны... Са мною ўсім комфортна. А я вось гляжу на гэта, як яшчэ і ўладальнік бізнесу, умоўна кажучы, не разумею, а на мне, трымаць вось гэты парк людзей, якія вытрачаюць свой дарагі час, а ў цябе час дарагі. Дарагі. Замест таго,
каб просто за $20 гэты шыі аватар заплаціць. Потому што шэй аватар, ён сыры, ну то бок... Так, мне таксама падаецца, што муж не- тэхналогія яшчэ не до конца готовая, тым больш, што маё інтэрв'ю гэта апошні этап, гэта вось гэты cultural fit, behavioral, так, то бок чалавек ужо прайшоў скринінг, чалавек ужо прайшоў тэхнічнае інтэрв'ю, і гэта ўжо фінальна перад тым, як сказаць А так ці тебе не. будзе лёгка яму адмаўляць, калі ты адчуеш, што... А я не адмаўляю в тым моманце, так, я заўсёды размаўляю, потым я кажу дзякуй, Не, всё, так, вось, я выйсце там, разумею. а потым тэліць хайрінг-менеджер, а я не хайрінг-менеджер. Ну, але ўсё роўна твой Да, фідбэк мае значэнне. мае значэнне, Ты так. будзеш адчуваць тут гэта Згрызоты вялікая сумлення. адказнасць? Не, не буду. Ну, так жорстка. Так. Ну, чалавек прайшоў ужо шмат этапаў, ад цябе шмат залежыць, і ніводная вось нічога Ну, не... жыццё такое, так? Ну, мы ж... Еўген, ты не Ну, здзіўляеш. не, в сэнсе ты Не, мне ну яго здзіўляеш. ж вельмі адказны этап. А як? Ну, а як... Як ён возьме чалавек, які не Так. спалучаецца з калектывам, то гэта ж будзе нашмат горш, чым пакрыўдзіць. Ну проста так, чалавека. так, я не про І в то, сэнсе- што каб браць Але ж в некампетентна. сэнсе пакрыўдзі. Тут же нема такого, што... Ну, то бок, я Ну, гэта нікога, правильно. я нікога А не як Не крыўджу. можна адмовіць, але табе пры гэтым будзе сэрца болець, напрыклад. А як на гэта шчасце не быў бы буду. беларус? Мілы беларус, который ў трэц піша па-беларуску. Бярэм адразу. Без сумою. Потым праз годы да пабачэння кампанія разваліцца. Не, ну, карацей, это таксама скіл казаць не і ў Ну, так, такіх так. сітуацыях таксама. Таму я рады, што ў мяне сэрца потым не баліць, я сплю потым добра. Ну, так. Вось. Добра, ідзем далей. Лёш, у нас там все супрацоўнікаў. Шмат У нас навін пра супрацоўнікаў. Рубрика сёння. праца. У меня кароткая навіна. Она просто цікавая тым, што яна контрінтуітыўная. Oracle тутака звольніў 10 тысяч чалавек за один мах, адным махам, просто вось так. Прычым там розныя ёсць лічбы, хтосьці кажа 10 тысяч, хтосьці кажа 30 тысяч, пакуль што не зразумела, але прыкладна там 20% супрацоўнікаў Oracle звольніў. Oracle — это здаравенная карпорацыя, просто здаравенная айцішная карпорацыя. Суперсталая, суперстарая, супербагатая. І вось навіна ў тым, што звольнілі супрацоўнікаў праз штучны інтэлект. Але не праз тое, што іх замянілі штучным інтэлектам, а праз тое, што кампанія Oracle, яна робіць паслугі ў тым ліку па наданню доступа да штучнага інтэлекту, у іх ёсць свае дата-цэнтры. Так. І яны зразумелі, што ім не хапае грошай, каб гэтыя дата-цэнтры утрымліваць у у належным стане. То бок ім не хапае грошай, каб гэтую інфраструктуру развіваць. І яны вырашылі, што трэба скараціць колькасць людзей, каб гэтыя грошы, якія высвабадзяцца, будуць вольнымі, аддаць на патрэбы вось развіцця дата-цэнтраў. Супер контрінтуітыўная навіна, таму што нібыта праз шаі звальняюць, але нібыта праз тое, што супрацоўнікі па грошах уже шаі просто канкуруюць. Вось, а па-другое ніхто не кажа, ну, як наогул кампанія Oracle будзе замяняць гэтых сотруднікаў, што гэта атрымліваецца ў кампаніі трэць была непатрэбных людзей. Ты здзівішся, колькі кампаній пананімалі падчас ковіду. Так ужо колькі часу пасля І ковіду ўсё прайшло? яшчэ панаймалі вельмі шмат, так. Але, блин, 10 тысяч человек. Вось так. Ім нават 30, пісьма. можа быць. Ім нават... Я, Лёш, часам, калі размаўляю з людзьмі, якія працуюць у карпорацыях, там, напрыклад, Booking, так, ці іншых, Ну. я просто чую, якую трэба прайсці ланцужок людзей, каб, ведаеш, просто заапрувіць нейкае вырашэнне. Я просто я здзіўляюся, навошта все гэтыя менеджераў. Я реально не разумею, каго яны там менеджаць у выніку. То бок за гэтых 30 тысяч чалавек табе таксама не... Не, ну зразумела, што сярод іх, напэўна, ёсць мілыя беларус-коцікі ці яшчэ нехта, якіх звольнілі, але таксама просто зашмат нанялі. Я ніколі не працаваў у карпорацыях, я заўсёды працаваў у маленькіх кампаніях, і там прям реально ты кожнага бачыш, так, там складана схавацца. У карпорацыях прям не складана схавацца. Ну так. Реально, вось, ну, я з некаторымі людзьмі размаўляю, такі, ну, я працую там, добра, 4 гадзіны на дзень, можа быць, калі пашанціць. Вось, і просто цябе не бачна. Карацей, цікава, мне нават не столькі цікава вось гэты пункт, мне цікава, што яны сапраўды патрэбныя грошы на шаі. Просто гэта дорага. Перспектыву. Так, я вось читаю таксама ў сцэнары 8-10 мільярдаў вольных грошай. Гэта сур'ёзная лічба. Ну, цікава, дарэчы, вось Грошей? хай там будзе 10 тысяч чалавек, 8 грошей, мільярдаў. А, я Для сказал, каго грошей. было ў мінулай рубрыцы выпраўлення памылак і грашэй? Вы двое, што? Грошай. Малайцы. Всё, я адразу все вспомню. Але просто давай палічым. Вось 8 мільярдаў на 10 тысяч чалавек, адкідваем 4 нулі, атрымліваецца 800 мільёнаў, 80 мільёнаў, 8 мільёнаў, 800 тысяч даляраў. То бок сярэдні статыстычны звольнены супрацоўнік у год зарабляў 80
800. Ой, 800 тысяч доляраў? Што А за вы не абздура? лічыце чужыя грошы. Я думаю, что может быть все-таки больше, чем 10 тысяч человек. Ну, нават калі 30 дзелім на 3, атрымліваецца 20 тысяч доляраў, 200 тысяч доляраў, 230. Ну, гэта ж таксама. Але Ці гэта дзе? ўжо нормально? Oracle. Да Але- нет, нават мало, я бы сказал, 230 у Oracle. Уфо, на год. Вы што, дур? Такі менеджеры ж розныя бываюць. 20 тысяч доляраў на месяц, гэта мало? Не, ну это же там до податков, всего того. Ну і што? Ну ладно, выдаткі 50, таким 10 тысяч доляраў, гэта Это нормальный заработок, Да? так, у Oracle, конечно. сярэдні, медловы. Ну там же, напэўна, не сеньора звольняюць. Так а адкуль супрацоўнікі, дзе яны? Гэта у Амерыцы? Прычым, ну, напэўна, так, у Амерыцы, але ну, у Oracle это ж не толькі айцішнікі, там ёсць і бухгалтара, і там усялякі... Не ведаю, Іншыя. не будем лічыць чужие грошы. Мне падаецца, тут негдзе звездзясь нам, недзе ну, хлусяць. Трэба перачытаць, значыцца. Але, зноў ж таки, поінт цікавы, Цікавы, што трэба грошы, каб іх заінвеставаць у шэй-інфраструктуру, Мгм. каб гэтыя грошы знайсці, звольнілі 18% штата, не 10, дарэчы, 18% штата. І гэта шмат, это амаль пятая Слухай, частка. ну ўсіх звальняюць, блин. Ну там далей больш пазітыўная навіна на шчасце. Ну, тады давай. А, гэта Не я. моя. Ну, тады давай. Тады я Я распавяду. просто парадуюся. Ты парадуйся так, бо мы тут з вами, я хацеў, ввогуле, калі я гэтую навіну прынёс нам у чатик наш, я такі, раскажу, бо мы ў іншых выпусках расказваем шмат пра звальненне, але мы ўжо сёння паўгадзіны размаўляем пра звальненне, таму шаі не толькі І звальняе, сэрца не баліць. і сэрца амаль не баліць, бо я выпіў віна. Маю баліць. Шаі не толькі звальняе, ён стварыў 640 тысяч новых вакансій у ЗША. Я, конечно, не ведаю дакладна. Рэальных вакансій? Вось, ці шаі згенераваных. Ты ж просто на LinkedIn стварыў так, ну просто нейкая ад балды. Каб людзі не адчувалі безнадзейнасць. Ну, так, Ты так, заходзіш, шмат працы. Там HI, ёсць куды так, адправіць. дададзім 640 тысяч вакансій, каб Жаня распавёў на падкасці, і все былі спакойны. Карацей, мы не ведаем дакладна, такая лічба ці не, у сэнсе там можа быць 600-500 тысяч, але сэнс у тым. Артыкул распавядае, што штучны інтэлект не толькі вядзе да звальнення, але і стварае шмат новых працоўных месцаў. Паводле аналізу LinkedIn у ЗША за апошнія 2 гады з'явілася каля 640 тысяч новых вакансій, звязаных з шаі. Колькасць такіх аб'яў вырасла з 1,6% до 3,4%. Гаворка ідзе ў асноўным пра белыя каўнерчыкі, канешне ж, бо ну так, пры гэтым у статыстыку не трапляюць дзесяткі сотні тысяч часовых працоўных, занятых, напрыклад, у будаўніцтве дата-цэнтраў для шаі. Гэта таксама важна, бо гэта таксама стварае працу. Не, ну так. А што робяць дата-цэнтры? Шкодзяць экалогіі. Пра Все гэта правильно. мы яшчэ сёння пагаворым. Пра гэта мы яшчэ сёння паговорым. Значыцца, новыя ролі умоўна дзеляцца на 2 вялікія кірункі: развіццё і навучанне саміх шэй-сістэм і навучанне людзей працы з гэтымі шэй-сістэмамі, што таксама ўжо больш і больш трэба. Дарэчы, суперхутка перарвуся тут, бо у нас быў цікавы досвед у нашай кампаніі. Да нас прыходзіў чалавек праводзіць воркшоп, даволі цікавы па шэй-трансфармацыі, вельмі спадабалася. І потым гэты чалавек кажа: ну, агулам мы робім такія прям сур'ёзныя нейкія трансфармацыі, так, бок прыходзіць да вас наш інжынер, і з вами будзе 12 тыдняў, там вы будзеце ўсё рабіць. І ну скіну вам прыклад оффера. Гэта прывіды. Я пыталася ў Лаўрынаса, тут ёсць прывіды? Кажа, няма. Кажу, туды не цікава. Гэта памылкі не хочуць записывацца просто. Вось, і чалавек кажа: скіну вам прыклад оффера, што мы вам можам запрапанаваць. Даволі добры дакумент, все распісана, все. І ў выніку кошт оффера, што вы думаеце, за 12 тыдняў? Дофига, мільёны. Ну, не мільёны, але сотні тысяч еўра. Так. Сотні тысяч гэта мало. Колькі там людзей працаваць будзе? З іх боку? Ну. Адзін. Ну ладно. Вось. Ну, можа і нормально. Адзін сеньор. Пачакай, так я не зразумела. Усё добра з гэтымі вакансіямі ці што? Дзякуй, што паслухала мою дадатковую гісторыю. Прабач, падымала. Так, я просто хацеў расказаць, што ўжо існуюць цэлыя кампаніі, так якія вось ужо в Амстэрдаме, прыходзяць, прапануюць вельмі дарагія І ПАМ паслугі. гэтым займаецца, усе гэтым займаюцца, Ну так. трансфармацыя. Але тое, пра што ты зараз кажаш, яно вось, напрыклад, сярэднестатыстычнага слухача, ну, не зробіць яго больш шчаслівым, таму што атрымліваецца вось гэтыя 640 тысяч вакансій, гэта ці распрацоўшчыкі, якія шаі распрацоўваюць, а гэта, ну, капец. Рэсёрчеры, так. Гэта складана.
ці гэта вось людзі, якія распавядаюць, як шэй працаваць, што то таксама складана. А што рабіць людзям, якія працавалі там на заводах Амазона, напрыклад? Не, але ж тут кажуць пра белых каўнерчыкаў, так, правда? То бок пра сініх блакітных каўнерчыкаў тут ніхто не кажа. Ну, слухай, белыя каўнерчыкі розныя таксама ж бываюць, напэўна. А гэта абразліва Юрысты. ці нармальны гэты тэрмін і ўсе гэтыя каўнерчыкі? Не, ну, Нормально, blue collar workers, так кажуць. Просто гэта не накідаць за каўнерчык, гэта. Ну, я зразумела. Але слухай, ну, юрысты, што, яны пойдуць шаі навучаць? Ну, што за капец? Так, я разумею, што гэта можа быць не ідэальная навіна для ўсіх, але гэта нейкі плюс. Ну, мне просто падаецца, што мы жывем у бурбалцы, дзе мы думаем, што белыя каўнерчыкі, яны ўсе Толькі айцішнікі. А мне ну падаецца, так. што там Ну айцішнікаў не так уж шмат. Карацей, ёсць новыя вакансіі, але працаваць у вас там не атрымаецца. Ідзем далей. Ідзем далей. Ладно, далей, што ў нас далей? Далей у нас карацей, у нас нічого добрага далей. Блин. Ну, там навіна такая, яна дзіўнаватая. Карацей, у Китаі, не ў Китаі, на гітхабе з'явіўся, на гітхаб гэта сайце выкладаюць там всякія праекты open-source, адкрытыя, якія можна там спампаваць, запусціць, праграмісты гэта робяць. І там завірусіўся, стаў вельмі папулярным за апошнія некалькі дней праект под названием Коллега Скилл. Я зламаўся. Коллег Скилл. Што гэта такое? Гэта праграмка, якую пампуеце сабе, і запускаеце яе, скармліваеце ёй дадзеныя чалавека, яго дакументы, яго чаты, яго відэа, відарысы, запісы яго сазвонаў. І гэтая праграма робіць з яго шаі аватара, які пры гэтым у гэтай праграме можна стварыць скілы, напрыклад, для чалавека. То бок літаральна, як у вас калега, напрыклад, тэхнічны пісьменнік, які піша штосьці, то вы можете закінуць яго ўвесь профіль і зрабіць у гэтай сістэме навыкі, якія будуць замяняць гэтага калегу. Вось такая сістэма. То бок мы пра OpenClaw з вами размаўлялі. Гэта штосьці тыпу OpenClaw, але ўжо што зроблена менавіта, мэта накіравана на тое, каб замяняць людзей. Зразумела, што працуе оно ўсё не вельмі добра, гэта гучыць так файна. Да не, гэта не файна гучыць. Не, ў сэнсе гучыць гэта так, нібыта гэта будучыня, о, людзей замяняюць, насамрэч, ну там сіренькі пункт карціначкі геняюцца. Я думаю, так, галюцынацыі там таксама жудасныя. Галюцынацыі дафіга, але у Кітаі гэтая сістэма так захайпіла з пункту гледжання таго, што людзі пачалі яе выкарыстоўваць, каб ствараць аватараў сваіх калег для таго, каб паказваць, што мы зрабілі аватара з калегі, і ён працуе лепей, таму звольніце калегу. А не мяне. Бо кітайцы думаюць, што зараз усіх скарачаюць, і вось як я зраблю такого аватара калегі, то калегу звольняць, а я застануся такі добренькі працаваць з гэтым шыяватарам. Я думаю, што гэта трэба караць. Гэта капец. Пасежваюць адзін аднаго праз шаі. Ось, а мы як іх назваць пасля такого? Радыскі. Каўнерчыкі. Ну, каўнерчыкі, так. За каўнерчыкі. Каперусікі. Я не ведаю, ну гэта просто гэта дзіўна, што праект тэхнічны, гэта ж тэхнічны праект, ну гэта якая праграмны код паўплывала на ўзаемаадносіны людзей на працу. А я не здзіўлены. Ну вот реально, калі ты просто, мне падаецца, у Кітаі градус вось гэтага адчування таго, што надыходзіць, ён прям нашмат там агулам канкурэнцыя ў Кітаі гіганцкая заўсёды была. Так, ты агулам ты з дзяцінства, ты ўжо з садку, ты ўжо канкуруеш, бо вас яшчэ 50 навокал толькі ў гэтай групцы. І табе реально трэба прадзірацца праз гэта, каб стаць лепшым і дастаць гэтую працу. А цяпер, калі ты бачыш реальна, што ў цябе кампартыя выходзіць, так, яны што напісалі гэты зноў план на 5гадоўку, так, і яны напісалі, што шаі у нас будзе там, шаі там, і там хтосьці, я нейкі падкаст слухаў, і там згадваецца шаі 50 разоў у гэтым дакуменце. Так, то все пра шаі. Ну і, канешне, ты таксама будзеш хвалявацца. Не такая распаўсюджаная практыка, ці ўжо прама вельмі... Не, я думаю, што гэта можа раз-два і ўжо адразу пачалі журналісты пра гэта пісаць, але праграма не вельмі гэта. Але тэндэнцыя, не, вектар ужо бачны. Людзі хвалююцца і людзі шукаюць спосабы, як застацца з працы. Ну, трэба сказаць, людзі ў Кітаі. Слухайце, а з іншага боку, як чалавека можна такой праграмай даволі проста замяніць. Так можа быць, гэты чалавек і не патрэбен бізнесу. Ну, як прыйшлі да менеджера і сказалі, вось там праграма робіць тое ж самае, што робіць там Петька. Як менеджер бачыць, што сапраўды Петьку можна замяніць, так, а што тады Петьку? Ну, чаму не замяніць? З пункту гледжання бізнеса гэта цалкам файна, нібыта. І я тут пагляджу на Эмілію і скажу так. І нават сэрца не баліць.
Так табе ўвогуле сэрца сёння не баліць. На Што шчасце. ты п'еш? Ну, Ды не, просто... гэта гучыць вельмі кепска. То бок я разумею рэаліі Китая, вядома, ну кожны шукае Не, месца. але гэта не толькі рэаліі Китая, гэта рэаліі бізнеса. У тым ліку, так? Просто, мне падаецца, вельмі мала такіх супрацоўнікаў, якіх на дадзены момант можна замяніць вось такой праграмай. Ну так. Ну, дзякуй Богу. Ну, дзякуй Богу, так. Всё. Я Але згод. у канцы навіны мне спадабалася, што напісана, што людзі пачалі ствараць спецыяльныя прылады і выкарыстоўваць, якія псуюць логі, псуюць дадзеныя, псуюць тое, што яны ў чатах пішуць, каб мадэлі потым гэтая праграма Так. не навучылася на гэтых дадзеных. Ну гэта ж Гэта капец. сумна, гэта павінна карацца, таму што грамадству гэта шкодзіць у доўгатэрміновай перспектыве. Таму няма што адчування, што за грамадства пацукоў? Ну вось, а няма адчування, што гэта падобна на данос. Савецкі Саюз? Ну, данос. Што за грамадства пацукоў? Ну, Савецкі Саюз, так. Беларусь сучасная, ну, прабачце, Так. але ёсць у нас там такія даносы. Ну, Не, але гэта хапае яшчэ не грамадства пацукоў, але окей. Але туды, гэта туды Туды ўсё вядзе. ідзе, ну так. Ну, Кітай, кампартыя, там гэта нібыта дэфолт, база. Чалавек чалавеку Богу. Лепш распавядзіце, каго там шукаюць за Так, але 1,5 мільёна. мы яшчэ спынімся на хвілінку і таксама запросім вас да дыскусіі. Так, бо гэта цікава. Ці вы падсядзелі в свайго калегу? Паставце лайк нам. Ці ваш сябар Так. падсядзеў бы калегу? Не, ну сапраўды цікава. Вось гэта, Лёш, дзякуй за гэтую навіну, шчыра. Вельмі дае на падумаць, так? То бок, Ну, гэта як адзін з прыкладаў таго, што можа быць, бо ўсё Так, ж такі і гэта пакуль вось- што гэта вось- не вось распаўсюджана, гэта тысячы чалавек. не мільёны. чорная, як гэта? Чорныя люстэркі, Чорная так? Вось гэта люстэрка, вось, ну, што рэальна ты ствараеш аватара свайго калегі, каб яго звольнілі, а ты Мгм. застаўся. І гэта вау. Гэта рэальна Гэта дае капец. шмат на падумаць. Гамон. КП Убер гэтыя людзі, вось. дзесьці ікае адзін гэты таксіст. Добра. Апошняя, магчыма, навіна з Китая сёння. Значыцца, у адным месцы, канешне, вы ствараеце аватара, каб звольнілі вашага калегу, але ў іншым месцы што трэба рабіць? Трэба распрацоўваць шаі, наколькі вы зразумелі, так? І кампартыя вельмі падтрымлівае ўсе кампаніі, якія распрацоўваюць шаі, асабліва тых, хто займаецца роботатэхнікай. І значыцца, навіна ў нас наступная. Кітайская кампанія UBTech Robotics, якая стварае чалавекападобных роботаў, абвясціла пра незвычайную па маштабе вакансію. Яна шукае галоўнага навукоўца ў галіне шаі з гадавым доходам каля 124 мільёнаў юаняў, прыкладна 18 мільёнаў. Гэта значыць каля 1,5 мільёнаў у месяц. Даляраў. Даляраў. Як я нормально, тому що там папярэдні навіне тобі было малавата 20. Гэта ўжо гучыць лепш. Гэта ўжо можна ісці. Я тоже гляжу квіткі ў Кітай. Ёсць дзеля чаго прачынацца раніцамі, я лічу. Вось, гэты спецыяліст будзе адказваць за стратэгію развіцця гуманоідных роботаў, убудаванага інтэлекта, кіравання, распрацоўкі. Ну, карацей, зразумела, што рабіць ты будзеш усё і побольш, але пабачце, якія лічбы. Мы такое ўжо бачылі. Мы такое ўжо бачылі, мы нават вам прыносілі, распавядалі тут. Facebook. Хто? Мета. Ну, мета, так. Цукерберг. Цукерберг. Калі тэлефанаваў самастойна людзям, прапановаў любыя грошы, просто прыходзьце у нас працаваць. Так, ён прапановаў нават большыя Калі лічбы. пераманьваў? Так. Ён літаральна тэлефанаваў, казаў, колькі табе трэба, каб ўсё жыццё працаваць. Ну, в сэнсе, не думаць Так, цалкам. каб проста пераехаць у наш катэдж і вось тут сядзець і працаваць. Так, і мы бачым ужо гэта ў Кітаі. То бок тут зразумела, што... Чаму так доўга яны трымаліся? Так. Але я думаю, што яны змогуць кагосьці знайсці. Ну, з іншага боку, тое, як што зараз адбываецца ў крупных амерыканскіх кампаніях, што там все пераскокваюць, паміж кампаніямі скокаюць, там незадаволенасць вялікая ў тым Фейсбуку, OpenAI, гэта нармальны час. І ёсць яшчэ незадаволенасць уладамі США, напрыклад. Улады США. І гэта цікава. Ці нехта не прыйдзе ў UBTech Robotics рабіць. Як мінімум кандыдатаў павінна быць дастаткова. Я думаю, што кандыдатаў яшчэ слухайце такі момант. У нас кампаніі, які ствараюць гуманоідных роботаў, не так і шмат. Ну там літаральна в вялікіх лабараторый можа штук, я не ведаю, 3. Про 5, так. І можа 5. І тое, гэта не такія вялікія лабараторыі, як OpenAI, яны значна менш па бюджэтах, і там спецыялістаў значна менш. Можа яшчэ і праз гэта такія заробкі прапаноўваць. Бо у галіне роботатэхнікі я, прынамсі, не чуў, каб такія заробкі былі. У распрацоўцы мадэляў так, а ў роботатэхніцы такога не было. А гэта ўсё ж такі розныя спецыялісты. Так, але таксама варта падкрэсліць, я думаю, што нам нават варта прынесці, можа, наступны падкаст, прачытаць трошкі, распавесці пра гэты дакумент кампартыі на наступныя 5 год. Яны рэальна хочуць вельмі шмат аўтаматызаваць ужо вось у наступныя 5 год. Вось гэтыя Dark Factories,
якія заводы, дзе няма святла, бо роботам яны не патрэбны, гэта реально тое, што будзе развівацца ў Кітаі. Чаму гэта ў Кітаі развіваецца, ось у мяне пытанне, а не ў краінах, дзе нізкааплачваемая праца, яна больш аплачваемая? Яна высокааплачваемая, так? Ты гэта хацеў сказаць. Блин, Мілеш, ты себе записал, можешь адразу казаць? Эмілія, калі піша, адразу страшна. Наловачак. Наловачак. Не, ну просто ў Кітаі ж вельмі таная праца, так? Да не вельмі танна, ўжо не такая танная. У танная. параўнанні з тым, што адбываецца там у Нідерландах. США, у Нідерланд. Ну, ў США. Мы параўноўваем Кітай з США. То, але у США няма такога, каб там все будавалі гэтых роботаў, усе хацелі зрабіць гэтых. Бо мне падаецца, не столькі людзей таксама задзейнічана ў прамысловасці ў США. Маўляў, Кітай просто попыт больше на людзей. Мне падаецца, што Кітай хоча яшчэ больш Попыт, ведаеце, кляпалкі такія. попыт. Поп. Клас. Так, ит. Ну ладно. Мне падаецца, што Кітай хоча здамінаваць агулам сусвет яшчэ больш, для гэтага ім трэба мець магчымасць прадукаваць яшчэ больш тавараў. Ну, можа, і просто людзьмі складана гэта зрабіць. Не ведаю. Паехалі ў Кітай падкаст рабіць. Я вам помахаю хусцінкай. А што так? А шо, ну? Ну, тут падабаецца валісніца. Валісніца. Вас потым не выпусцяць, ведаеце? Ну, мы будем такія вядомыя, Лёша. Канешне, беленькія такія. Будуць вельмі доўга фатаграфавацца з вами. Добра. Карацей, калі вы раптам шукаеце працу, то ёсць у Кітаі добрая вакансія, можете падавацца. Уявіце сабе, які кар'ерны рост рабіў, карацей, быў галоўным навукоўцам па вытворчасці, не ведаю, даільных апаратаў у Менску. Реально, прикинь. Сур'ёзна. Там же робяць шаі даільныя апараты зараз. Не, зараз без жарту, можа быць, там сапраўды нас слухае чалавек, які зорачка, ну просто так атрымалася, сядзіць там у акадэміі навук і няма яго працы. Так а хто даільныя апараты будзе рабіць? Ну, знойдуцца яшчэ, там будуір колькі выпускае людзей кожны год. Не трэба таленты з Беларусі пераманіць. Добра, пажартавалі і хопіць. Ідзем далей. Значыць, у нас там далей нейкая дзікая гісторыя ад Эміліі. Культура і мастацтва у нас пайшла? Так, культура і мастацтва. Наша рубрика. Я не ведаю, чаму назва дзікія гісторыі. Дзікая гісторыя гэта Лёшы. Бо так вырашыў шаі. Так вырашыў шаі. Насамрэч, она, конечно, не дзікая. Ну, The Wild Story, так же напісана в ангельскай. Так, але агулам цікавая навіна, я таксама распаведу, чым. Гэта пра вельмі незвычайны тэатральны праект у Францыі. Яны стварылі п'есу разам са штучным інтэлектам, калі б Мальер жыў даўжэй. Мальер, французскі драматург 17 стагоддзя. Дзякуй. Для ўсіх нас, так. Это не Сальеры, так? Гэта іншае. Называецца «Астролаг або лжывыя прадказанні». І ідэя такая. Уявіць, якую п'есу мог бы напісаць Мальер, каб пажыў трошачку даўжэй. Памёр ён у 1673 годзе. Над гэтым праектам працавалі амаль што 3 гады, працавалі даследчыкі шаі, мастакі і, карацей, нейкі вядомы калектыў. Вось, можа быць, сам Мальер працаваў менш над сваімі творамі. То бок, гэта вельмі маштабны, цікавы праект, і неўзабаве іх распачнецца вялікі тур. Вось, яны генеравалі варыянты сцэн, часамі гэта было да 20 версій, потым выбіралі найлепшае. Што яшчэ? Касцюмы, вобразы, ўсё гэта было разам са штучным інтэлектам, дэкарацыі. І вось у траўні гэтага года ў Версалі можна ўжо трапіць на прэм'еру. Раптам вы цікавіліся, і ты, Евген, думаў, куды паляцець наступным. Я насамрэч зараз сижу і думаю, блин, а можа з'ездзіць. Але ведаеце, мне было цікава. Я просто думала пра каласы пад сярпом тваім. Пра шаі гэта заўсёды думаю. О, працяг? Так, мы ж як бы ёсць пытанне, працяг быў ці не быў, куды ён знік ці не знік, і як быццам бы ўжо нам літаратуразнаўцы сказалі, што не было працягу. І вось пытанне так, а калі хтосьці б меў, не ведаю, можа быць, нейкую падтрымку праектную, бюджэт на тое, каб папрацаваць 3 гады. А хто б мог з беларусаў такую працу зрабіць? Штучны інтэлект. Ну, в сэнсе, зразумела, што тут трэба... Не, ну мы, чакай, тут трэба некалькі людзей. Па-перше, Андрэй Хаданович. Чалавек, які разбіраецца ў літаратуры, чалавек, які разбіраецца ў гісторыі, чалавек, які разбіраецца ў штучным інтэлекце.
Вось апошняга адкінем іх як сабак нерэзных, зразумела. А вось так, Андрэя Хадановича мы знайшлі, я То гісторык. не ўдзельнічаеш, Лёша, так? Так, гэта трэба ўзяць кагосьці так, хто ведае добра Владзіміра Караткевіча ў сэнсе, каб навучыць таксама, ну там важны стыль, Ну так. ўсё гэта важна. І ці магло б штосьці такое атрымацца? Я думаю, што магло б. І як бы яно было намі прынята? Ці гэта не было б так, што нібыта... Я думаю, людзі бы не прыняла па аўдыторыя шырокая, можа быць і прыняла, па ось аўдыторыя А знаўцаў. французская аўдыторыя Мальера, ну калі ў іх тур запланаваны вялікі, Я думаю, што будзе sold-out ужо. Я думаю, зараз... выкарыстанне Таму што нешта новае, таму што а што б тэарэтычна мог Мальер прыдумаць так, ну і яшчэ сэнс у тым, што Мальер жыў калі. 17 стагоддзя. Так, то бок вельмі далёк. Так, то бок ён ну Караткевіч для нас там вы нарадзіліся, калі ён яшчэ жыву. Так? Ну, а Мальер... 84. 84. І ў сэнсе, я хацеў сказаць, што ён настолькі далёка, што ўжо, а што б ён мог прыдумаць тады, так? А Глобус ведаў уже Караткевіч, ён казаў, штось такое было, не? Адам. Так, Адам Глобус добра, мог што дадаў. удзельнічаць. Адам мог Нам удзельнічаць. дакладна, там патрэбны розныя цікавыя эратычныя сцэны. Гэта было б жарка. Так, для дадаць гарачыні. І Валеру Гапеева, калі вас. Слухайце, Просто люблю Валеру Гапеева. Калі вы нас слухаеце, просто... Дзякуй за творчасць. Так, дзякуй за ўсё. давайте ўсё ж таки крышачку павярнемся да гэтай навіны. У мяне пытанне, вы не адчуваеце несуперечнасць? Блин, Згрызоту сумлення перад спадаром Мальерам? Не, давайте, я зараз у крокодила пагуляем, я як вып'ю, я словы губляю заўсёды. Ты нулявачку п'еш, Я Лёша! ж да гэтага віно піў. Лёш, Ён папівае сваю нулявачку і уяўляю, не ведаю. Вось вы мне зараз скажаце, што я за слово маю на ўвазе. Вось яны робяць са штучным інтэлектам, які галюцынуе, да якога ставіцца так сабе, Так. п'есу, якая высмейвае веру людзей у астралогію і іншыя забабоны. Як называецца гэта супярэчнасць? Ну, суперачнасць нормально гучыць. Не, ну іншае слово ёсць. Вы не адчуваеце Дысананс. дысананс? Дысананс. Не, я адчуваю прыгажосць ідэй, шчыра табе скажу. Бо гэта, ну, высмейванне таго, што калісьці людзі верылі ў астралогію. Калісьці? Зараз, Эмілія, карты на стол. Не, дзякуй. Барані Божа. Вось. Хаця трэба быць, напэўна, больш талерантнымі. Нам нас Да не, ну астралогія гэта... астралогіні. Так, не, давайте все нормально. Во што хаціце, у той верце. Верце, калі ласка, але да нас не лезьце з гэтай Ну, камон, ну гэта не рэлігія. Не, ну, сэнсе з рэлігіяй. Чакай, Лёша, ты п'еш реально наливачку. Калі ласку, трымайся. Нет, не Так вось. абазначай. Я про тое, што да рэлігіі мы ставімся добра, таму што там ёсць Да не все, не карысць да для ўсіх людзей. рэлігій, А астралогія, якая там карысць для людзей? Ну, Лёш, ну, у я чым? тебе скажу, што людзі бываюць у такім стане складаным, што ўжо толькі Астралогія выдае нібыта свае веды за навуковае, а гэта псеўданавука. Рэлігія так не робіць, я б таму з рэлігіяй параўняў. Ну, тыпу, гэта як слізкая сцежачка. бегаць і казаць, што земля плоская. Як у нас ёсць слухачы, які лічаць, што земля плоская, ідзіце. Але мы вас любім. Мы вас любім, паставьте лайк і напишите Я каментар. папікаю. Не, добра, давайте мы уже, мне падаецца, занадта глыбока зайшлі. Ідэя, як ідэя, Ну, мастацкая ідэя, зноў ж такі, гэта мастакі, якія гуляюцца, якія спрабуюць. А можа Мальер супраць, каб яны гуляліся з яго спадчынай? да Мальер нават не зразумее, пра што... Мне Ён перавярнуўся 3 разы. Мне падаецца, што калі яны парушылі нейкія правы, то там уже нашчадкі, то яны, конечно, нешта скажуць. Але падаецца, там все дамоўлена добра. І мне падаецца, это вельмі добра. Слухайце, 3 гады працы, гэта, напэўна, праект не на пару месяцаў. Гэта реально класна. Людзі спрабавалі. 3 гады гэта рабілі? Так. 3 гады? 3 гады. А з якімі нейрасеткамі на 3 гады наву гэта рабілі? Тады не было нейрасетак, якія маглі б гэта зрабіць. Дзесьці нам хлусяць. 3 гады. Блин, гэта можна было б за вечар зрабіць. Ну, я, конечно, утрырую, прабачце. Але, ну, блин. Так, мы даведаліся, як сецівір стварае свае трэкі. Ну, 3 гады. Ну, карацей... Мне падаецца, там... Пачакай, гэта сур'ёзна кажаш? Што 3 гады назад было? Дэкарацыі кінь можна было ствараць? Ну, так. Не, з пункту гледжання дасканаласці тэхналогіі 3 гады таму ўсё было вельмі кепска. Але было. Было, але вельмі кепска. Але было. То бок я про тое, што яны хутчэй за ўсё пачалі не 3 гады таму. Па-другое, мне падаецца, што за 3 гады плюс-мінус любы дасведчаны пісьменнік смог бы зрабіць тое ж самае не менш
Блин, так... А як яны хайпіць будуць, як яны будуць солдауты рабіць, квіточки прадаваць, прасоўваць гэтую Але ідэю, 3 гады. каб пра іх У меня напісалі. пытанне, вы что там рабілі? Бабки распілювали, 3 гады со штучным інтэлектам писали твор, працяг твора. 5 промптаў. А на гэтым мы спыняем гэтую навіну і запрашаем вас У Версаль. Так, у Версаль, але запрашаем вас да гарачых дыскусій і таксама, конечно, прачытаць па спасылачцы в апісанні гэтую навіну і з намі падзяліцца, што вы думаеце. Ой, зараз у нас пойдзе, конечно. Мы зараз пераходзім да любімай рубрыкі Эміліі. З якой справімся прыкладна за 2 хвіліны. Ну, добра. You wish. І мы пераходзім да рубрыкі Гікаўшчына. А мы можем поставить на паузу, каб выпіць віна? А ты можаш Давайте Ну, мне просто спачатку не вып'ем. ёмка, як бы. Ты можаш піць віно, пакуль мы будзем з Лёшам расказваць пра гэтую цудоўную... Тады Рубрика. прынесіце мне цэлую бутэльку, калі ласка. Жартую. Я, дарэчы, не думаў сёння шмат спыняцца. Якщо гэта рубрика, якая будзе цікава там распрацоўшчыкам, людзям, якія з айцішкай звязаныя, таму можете пакуль там адпачыць. Выпіць віна. Смачна. Мадэлі новых повыходзіла, ну трэба ж распавесці. Ой, она выходзіла... Ну, она выходзіла. Яны заводскія там. Прычым такі смешны часам. Ну ладно, давай. Яны не смешныя, яны нікому не патрэбныя. Вось я хацеў сказаць. Ну, Ну, сур'ёзна. вось і ўсё, паехалі ў новую рубрику. Не-не-не. Давай, Лёш, футенька пробежимся. Ну что, там Google выпустил, у них есть модели, семейство Гема называется. Google я обожаю. Я апошнім часам просто великий фанат. Гема гэта будаўнічая крама? Гема это безрой. Ну, крыцей, Гема 4. Я хто не ведае, даволі класныя мадэлі, яны адкрытыя, як я правильно памятаю. І для адкрытых мадэляў гэта вельмі класная якасць. Там выйшла некалькі розных мадэляў, усе гэтыя мадэлі розных памераў, яны вельмі хуткія, таму што іх архітэктура такая, якая дазваляе запускаць гэтыя мадэлі нават на А што мабільных. значит мабільных розных ладно. памераў мадэль? Гэта значыцца, што гэтыя мадэлі могуць запускацца на камп'ютарах з рознымі тэхнічнымі характарыстыкамі і на моцных і на слабых. Вось. Чым меншы памер, тым больш тупейшая мадэль, можна так сказаць, але яна можа запускацца, напрыклад, на невялікіх там На телефоне. на тэлефоне. То бок реально у Гугла ёсць уже мадэлі, якія можна запусціць на моцным телефоне, можна так Ну сказаць. так, на камп'ютарах, у якіх мала вылічальных магутнасцяў. Мне пасуе. На нашых ноутах могуць запускацца. Добра. Гэта зразумела, не чат GPT мадэлі ўзроўню. Далёка не. Вы адразу пачуеце. Але, дарэчы, гэтая мадэль Гема 4 будзе працаваць на вашым тэлефоне лепей, чым тое, што выкарыстоўвалі версальскія вось гэтыя дзіўныя людзі 3 гады таму назад. Таму. Уяві, ты трапіш у Версалі, гэта будзе так захапляльна, што ў цябе просто мову адыме ад таго, як гэта чароўна. Я ж не выказываю свое меркаванне, я накидываю. Я ў Версаль бы з задавальненнем поехал, поглядел. Нават калі б там было так сабе, правда? А што такое Е2Б і Е4Б для мабільных прылад? Я думаю, што гэта колькасць мільярдаў параметраў. Насамрэч гэта так, як звычайна апісваюць мадэлі. Гэта якраз такі памер мадэлі. Ну так, хутчэй за ўсё так. Але літарка Е там яшчэ кажа, што гэта такая архітэктура спецыяльная, якая працуе хутчэй на немагутных прыладах. Такая вось архітэктурка цікавенькая. Дзякуй. Дзякуй за пытанне. Дзякуй за пытанне. Не, мы рады, што ты удзельнічаеш у гэтых дыскусіях, што ты не п'еш віно нон-стоп, напрыклад. Калі такое было? Добра. Тады далей я нават не ведаю, я калі прачытаў гэту навіну, я такі what? Тыпу навошта? Але добра. Microsoft выпусціла адразу 3 шаі мадэлі. Да хоць 15. Для тэксту, голасу і выяваў. Маглі па адну зрабіць. Маглі б не рабіць. Ну, то бок, Microsoft прадставіла 3 ўласныя базавыя шаі мадэлі. Так, там ёсць назвы нейкія, не так важна. Ёсць ператварэнне мовы ў тэкст, генерацыя маўлення і імідж-мадэль таксама для стварэння выяваў. Яны ўжо даступныя праз Microsoft Foundry. Так, это хмарны сервіс Microsoft, які дае доступ к магутнасцям штучнага інтэлекту. У Amazon есть Amazon Bedrock, у там свое, у Microsoft их называется Microsoft Foundry. Чаму яны гэтай мадэлі зрабілі? Таму што яны хочуць прадаваць шаі мадэлі свае і не плаціць нікому грошай. Ну так, мае сэнс. І напэўна, всякие арганізацыі будуць пакупаць, бо гэта будзе ісці ў пакеце, ну, правда? конечно, будуць, так. І гэта так, на тое, што гэтыя мадэлі гаўно. Так, і гэта так крыўдна. Бо вось все гэтыя арганізацыі сядзяць у гэтых Teams. Прабачце мяне ўсіх, хто любіць Teams. Калі вы раптам любіце Teams, я зараз гляджу на вас. Мне вас шкада. Ну, не ведаю. Тады ты глядзі ў гэты бок. Гляджу ў гэты бок.
Ты спрабавала Не, слухай, Google можа Meet быць, калісьці? гэтыя мадэлі нармальныя будуць. Бо, напрыклад, Ёсць час. Copilot у Microsoft ён нармальны, хоць ён сярэднестатыстычны інструмент для праграмавання, але за свае $10 гэта просто цуд. Ну, можа, толькі што за $10. Цуд. Бо я, калі шчыра, апошні раз чуў, каб хтосьці карыстаўся Copilot'ам, типу, Калі? в 23-м. Ну так ён з 23-го ўжо зрабіў квантавы скачок наперад. Я сур'ёзна табе кажу. Так? Ну, І ты прям ведаеш людзей, як так, у мяне ў супольнасці вось па штучным Так. інтэлекце там шмат людзей Copilot выкарыстоўваюць. праз кошт. Не толькі праз кошт, праз ліміты і якасць таксама файная. Окей, цікава, добра. Я, магчыма, зменю сваё меркаванне, прабачце, я трошки таксама накідваў. Вось, але Teams все роўно гаўно. Вось, карацей, Ну, 3... вы такія неталерантныя сёння. Я п'яны. Не, я... Ну, лівачка. Ну, не толерантны, так? Прабачце, так, Мы магчыма... просто падпітваемся адно аднаго энергетычна, калі сидзім побач. Таму Так, пад канец запісу мы будзем просто токсікамі. Не, ну я не только... Ну, вы ж разумееце, я трошки на паўжарт кажу. Teams Конечно. гаўно, так, гэта так накінуць. Але, ну, ёсць же такое, што Teams, Google Meet, так, вось гэта вось барацьба заўсёды, не ведаю. Ёсць такія мемы наконт Teams. Та не ведаю, а мне нормально ў Тімсе было. Так, ну, так. Нормально. І з Богом. А ў скайпе такого. Все лепіч. Скайп, вогуле, так. А яго ўжо не існуе, так? Напэўна. Напэўна, не, нешта там зачынялі яны. Добра, карацей, цікава. Таксама, стратэгічна Microsoft працягвае партнёрства з OpenAI. Нагадаем, што яны насамрэч заінвеставалі вельмі шмат грошай у OpenAI. Вось, але праз гэтыя мадэлі MAI выразна зніжае залежнасць ад знешніх пастаўшчыкоў, будуе ўласную шыі экасістэму. Ну, цікава. Ну, ці гарбаты, не ведаю, побачым. Нормально. Трымайцеся, дзякую, што вы з намі, дзякую, што вы слухаеце нас яшчэ. Гэта яшчэ не палова. Нават з гэтымі жартамі. Апошняя навіна хутенькая про Alibaba я ўжо вам распавядаў калісьці. Alibaba выпусціла сваю новую мадэль, літаральна праз 2 тыдні пасля мінулай мадэлі выпусцілі Qwen 3.6+. Але навіна цікавая тым, што гэта мадэль зноў закрытая, а мы не прывыклі да таго, што Кітай выпускае закрытыя мадэлі. Яны ж такія каралі open-source, ўсё open-source выдавалі. Мне падаецца ўжо ўсё. А вось гэтая так, навіна кажа, што хутчэй за ўсё скончылася халява. А ну выпуску не штосьці падобнае было? Так. Было. Мне падаецца 3.4 быў, так? Не, 3.5. 3.5, ну просто акурат. Кожную мінорную версію Ну, то бок, так само так, будзем прыносіць. Не, это не мінорная версія. Яны мінорныя, але яны моцныя, яны мацнейшыя. Вось гэтая мадэль зараз наймацнейшая мадэль open-source. Не, ну, конечно. Просто мінулая мадэль яна таксама была закрытая, і мы думалі, што ну можа гэта жарт, і яна стане адкрытай, і Alibaba працягне выпускаць open-source мадэлі, але вось яны выпусцілі. Не, я кажу, мне падаецца, што Кітай реально взяўся прям вельмі моцна, і яны зараз будуць рабіць што іх мадэлі файныя, што мы ім грошыкаў не зарабіць, а яшчэ дадзеных сліць. Американских, тым больш, ну класна ж. Ну. Мара, хто не хоча зліць амерыканскай дадзеных? Хочаш? Не хочу. Тады раскажы нам пра акуляры са штучным інтэлектам. Скончылі з гікаўшчынай. Таксама кітайскія. Усміхніся. Я Скончылі. усміхаюся сёння цэлы дзень. Зразумеў. Прабач. А як сабраліся ўсе разам, дык увогуле. А як слухаю ваши жарты, дык... Навука і тэхніка. Навука і тэхніка. Так, тэхніка. Акуляры са штучным інтэлектам. Хочаш сабе? Не, пішуць, што яны вельмі цяжкія, незручныя, некамфортныя. Яны могуць быць у чымсьці карыснымі, і ў Кітаі іх вельмі актыўна, яшчэ больш актыўна пачалі выкарыстоўваць і тэставаць. Там ёсць камера, мікрафон. Імі карыстаюцца студэнты і прадпрымальнікі для навігацыі на скутары, перакладу дарожных знакаў, дзелавых сустрэч, фіксацыі цэну ў крамах з наступным пошукам таннейшых аналагаў у інтэрнэце. Ну клас. Я не магу сабе ўявіць, што я прыходжу ў краму, дачапляю гэтыя акуляры і фіксую цану, знаходжу, Я шукаю... літаральна нам віно так набываў. І водку хлопцам... Ну а як? Як ты не разбіраешься? Ты прыходзіш, фоткаеш, ChatGPT закідаеш і кажаш, што з гэтага нармальна, ад чаго ты не здохнеш. І все. То бок ты так віно нам абіраў. Сур'ёзна, спадабалась ж. Ну, было. Ну, пул на пул. Я нічога не памятаю, значит, дрэнна было. Але тут жа, не, пра кошты гэта інша, што ты прыходзіш, глядзіш кошт праз гэтыя акуляры, і ён табе выдае, у якой краме ніжэй. А, ну І так гэта таксама я буду- файна, а чаму не? Нават лепш.
Ну што гэта, мне шкада часу, шкада ўсяго, што ты А, Ты будзеш... просто багаты. Як часу шкада, то так. Ты- Слухай, ну людзі, якія яшчэ і акуляры сабе для гэтага купілі, таксама нібыта Так. не бедныя. Да яны там бяруць нават гэта 6-10 даляраў гэтыя акуляры каштуюць, калі У сэнсе взяць 6-10? пакарыстацца. На дзень. Так, А, взяць гэта пакарыстацца. аренда? Так. Каб пайсці па крамах і параўноўваць. Але тут акурат акцент на выбраць самое акцент на студэнтах, Так, тому так, што так. студэнты скануюць пытанні падчас экзамену. Офігенна. Акуляры выводзяць адказы прама на лінзы і некаторыя нават так вось даюць гэтыя акуляры просто на дзень. Памятаеце, калі мы здавалі экзамен, ну напэўна вы не памятаеце, вы Мікранавушнікі, я нават дыктаваў. Серьёзна? Канешне, ёпарса. Я не, Ну, але я чуў Так. шмат. Я дыктаваў. Во, А, ты чуў, то бок ты слухаў. Не, я не як карыстаўся. Лёша табе І дыктаваў. не дыктаваў, не, але, У нас- канешне, у нас выкарыстоўвалі, ребята. Не суджаеш нас. Не А сужаю. ты таксама выкарыстоўвала? А, дай петуль. Ведаеце, я просто так акурат калі пра гэтых студэнтаў чытала і пра гэтыя акуляры і лінзы, я сапраўды ўспамінала, як мы выкарыстоўвалі вось туды гэтыя маленькія, што Ты, там можа, і шпоры не друкаваў вось такія маленькія? Друкаваў. Ну, ладно. Ёе, ну мы не думалі про цябе так. Ну, шпоры друкаваў. Не, ну Ёген правільны хлопец вельмі. Ну, канешне, вядома, ты што думаў. Ну, так і думала. Ну. Вось, ну а тут глядзіце, як зручна. Але слухай, ну мікранавушнік, па-першае, яго фіг заўважыш, па-другое, па-другое першае. А тут у акулярах людзі прыходзяць. Ну, здабіце акуляры людзям. Ведаеце, што я прыгадала? У нас калісьці на экзамен дзяўчына прыйшла са звычайнымі праваднымі навушнікамі. І хтосьці гэты навушнік дыктаваў так гучна, што калі ў аўдыторыі было вельмі ціха, просто стаяла цішыня, выкладчык чуў, што надыктоўваюць. І гэта было максімальна некамфортна. Ну, гэта бюджэтная версія. Вось. Але, дарэчы, калі мне надыктоўвалі, гэта было па-расейску, я сходу перакладала на беларускую мову. Ого. Мне зараз, напэўна, сорамна будзе. І потым, калі адказвала, гэта была, дарэчы, эканоміка, я адказвала просто не разумеючы, што я там... Окей. Просто я пераклала гэта механічна адразу вось на беларускую мову, і гэта гучала вельмі добра і пераканаўча, і я атрымала, напэўна, 9 па эканоміцы, гэта ўвогуле не ўласціва ні мне, ні з А цяпер краіна ў дупе. Ну, ты паглядзі. Усё праз гэта. Ну, напэўна, гэта сорамна крыху, да? Да не, нормально. Мінімальна. Мы так часцяком экзамены здавалі. Ну, Ну, бывало. і дзе вы цяпер? Сидзім ноччу ў замку. Спрабуйце квантавую механіку неяк па-іншаму здаць. Ну, блин. Але, што, карацей, для некага сапраўднага прарыву гэтым акулярам бракуе зручнай агульнай платформы для распрацоўшчыкаў і вырашэння этычных, прававых і апаратных праблем. Карці всего не хапае не выдаць. Але ўсё ж таки павяртаюся яшчэ раз. Чаму просто нельга здымаць акуляры ось? Ну, глядзі, я прыходжу, у мяне праблемы са зрокам. Не, Як ты з мяне здымеш акуляры? Ты не можаш А як ты дакажаш, што у тебе праблемы са А зрокам? як ты дакажаш, што у мяне няма праблемаў са зрокам? Ну, напэўна ж, гэтыя студэнты, яны бывалі на лекцыях, насамрэч, настаўнік бачыў іх, не? Насамрэч, я не ведаю, як працую ў Кітаі, але часта экзамены прымаюць іншыя настаўнікі ад тых, што чыталі лекцыі, напрыклад. І гэта нармальная практыка шмат дзе. То бок, ну, ты прыходзіш... Лекцыі так, але ты... Але, ну, ты можаш сказаць, мне не ведаю, у меня... Гэта не вырашэнне праблемы, Так. яка розніца, які выкладчык. Мне таксама падаецца, што ты не можаш сказаць, не зняць акуляры, ці абрушыць акуляры. Глушылкі можна рабіць. Ну, глядзіце, калі яны цяжэйшыя, то тэарэтычна можа на ўваходзе стаяць нейкі чалавек і ўзважваць... З вагамі. Вось Да так просто можна можна акуляры. прасіць зняць акуляры і надзець і паглядзець, што там ёсць маніторы. Ну, камон, ну гэта ж не складана. Карацей, я разумею, Праверяць Лёш, акуляры. я разумею, але гэта заўсёды, так? Кітай гіганцкі, Ну. не паўсюль настаўнікі, асабліва больш сталыя настаўнікі. такое існуе. Так, альбо гэта не дойдзе, і студэнты гэтым скарыстаюцца. Так, мне падаецца, тут заўсёды трэба вырашаць з іншага боку пытання, так? А не не за- за боку нам у вушы маглі глядзець, или ніхто не Так, глядзеў? ніхто не глядзеў. Так, нават калі глядзець, там не ўбачыш, маленькая. Ну, бачыш, просто я думаю. корка ў вухе, ну што? Карацей, забаронамі мала што можна Ну, так, вырашыць. так. Вось, таму мне падаецца, шукаць трэба іншае. Трэба просто зрабіць так, каб людзям было цікава чамусьці навучыцца, а не Слухайце. просто здаць або здаць. Ну, Вось. але Ну, вось- гэта ўжо рэфармацыя сістэмы Гэта ўжо адукацыі. інфармацыя сістэмы адукацыі. Вось да гэтага трэба падысці. І трэба скарыстацца яшчэ і тут, а не забараняць акуляр. Але зноў ж такі, гэтыя акуляры, яны ж працуюць праз мабільную аплікацыю. Ну, няма пакуль што акуляраў, якіх бы ШАІ працаваў прям на акулярах, бо, ну, просто Ну, няма так. такіх магутнасцяў у акулярах. Так тэлефоны А здавайце. тэлефон можа ляжаць просто А можна неяк блакаваць? Можна. Ну, гэта складана. Ну, але ў ВНУ, напэўна, ёсць сэнс, але ў школах ты ж гэта не пракантралюеш ніяк. Ну, у Польшы дзеці ў школах наогул тэлефоны пакідаюць, не ведаю, на ступеньках дзесьці Дома. на ўваходзе. Яны Дома. пакідаюць. Тым больш. Ну, зрабіце ў універах так.
Адняць ва ўсіх тэлефоны. Карацей, хтосьці за забароны, хтосьці супраць. Паглядзім, куды гэта прыйдзе, але мне заўсёды цікава назіраць, куды гэты шаі ідзе, правда? Вось ён прыйшоў да студэнтаў, вось $60 ў дзень, вось ты ідзеш так здаваць экзамен. Так, і табе на акуляры нешта. Ну, дзе мы ўвогуле жывем? Стаў выдатным хірургам. Так. Капец, без акуляраў не можа знайсці дзе медыцыну. Дарэчы, ну. Ну, а з іншага боку... Добра, не пойдзем. Ідзем далей. Тут, насамрэч, у нас закралася трошачкі гікаўшчынкі. Так, трошачкі. Патрымайся, добра? Ты гэта з выбачэннем? Так, прабач. Gen 1. Модель мозг для робота. Жена, я думаю, не? Жонка. Gen 1. Ну так. Шаі жонка. Гэта Gen 1. Ну, добра. Гэта новая модель для фізічнага шаі. Мы з вами шмат размаўляем пра роботаў. І вось у нас з'явілася новая модель, якая кіруе роботамі ў рэальным часе. Яна будуецца як вялікая мульцімадальная сістэма, загадзя навучаная на сотнях тысяч гадзін рухаў людзей з танных нашывальных прылад, нашывальныя, в сэнсе, якія нашываюцца на адзенне, вось, без выкарыстання дадзеных роботаў на этапе прэтрэнінгу. Потым Gen 1 давучаюць пад канкрэтнага робота, і мэта, якая у нас мэта ва ўсіх? Замяніць людзей. Замяніць людзей, канешне. Рух да фізічнай AGI. Агульнага інтэлекту, здольнага выконваць шырокі спектр практычных задач у свеце. Насамрэч, далей цытаваць не бачу сэнсу. Роботатэхніка рухаецца наперад. Рухаецца. Вельмі хутка. Такіх маделей ўжо насамрэч не адна і не дзве. Мы нават, мне падаецца, ўжо згадавалі чамусьці мне такі ўспамін. І таксама я апошнім часам фанат Дэміса Хасабіса, і ён шмат таксама кажа, што яны інвестуюць шмат у фізічнай шаі. Ты так часта яго ўзгадваеш, успамінаеш, я ўжо стану хутка яго фанаткай. Всім раю. Google уже робіць аперацыйную сістэму для роботаў. Я не памятаю, як называецца іх мадэлі, але яны сказалі, што яны хочуць зрабіць Android для роботасістэм. Так, менавіта. Не Gemini, што іншае. Gemini гэта іншае, агульнае, так. Вельмі цікава. Слухайте, а тут написано навучаная на сотнях тысяч гадзін рухаў людзей з танных нашывальных прылад, і мне падаецца, я бачыла падобную навіну. Гэта таксама ёсць шмат дастаткова вакансій, калі чалавек просто робіць свае руцінныя задачы, яму тут вось акурат прымацоўваецца гэта штосьці, што я нават бачу, самі сабе магілу капаюць. Так, самі сабе магілу капаюць. І табе плацяць, па-моему, там было $15 за што, за Можа, за гадзіну? Не памятаю, за які... Не, гэта ў краінах, ведаеш, дзе $15. За дзень. І ты просто там прасуеш, ты робіш звычайныя свае бытавыя задачы, і сэнс у тым, каб гэта просто записывалася і на гэтым потым вучыліся. Я бачу больш, я бачу, як плаціць больш, чым $15, але за гэта ты насоўваеш камеру на сваё дзіцяці малое, якое вось толькі пазнае свет, яно поўзае яшчэ, ведаеце, і яно глядзіць, тыпу, як яно глядзіць, што яно глядзіць. І ось таксама... Цікава, як тут зэтыкай, таму што ўсё ж такі... Да, ну як тут зэтыкай? У Інстаграме немаўлят выкладаюць з першага дня, і ўсім... І нават без смайлікаў. Нават часам без смайлікаў. Смайлікі звычайна на мужикоў ставіць, не? Якіх не хочаш паказваць. Гэта тое, што я бачу. Ну, дзяўчына, і рядом з імі аглобля такая, і смайлік на ёй, не? Гэта просто дзіцёнак добра есць. Это доўга карміла просто. Это год. Ну, карацей, цікава. Паглядзім, куды гэта все правядзе. Насамрэч, мы неяк даўно не прыносілі ў падкаст нейкія відэа з роботамі, трэба пашукаць, так? Так вось пра Gen 1 выкладзем, там файна. Так. Підрэнная. Трэба прынесці, сапраўды. Добра. Ідзем далей, Эмілія. Ну да, бок дата-цэнтраў. Мы перыядычна, мне здаецца, раз на 2-3 выпускі вяртаемся да экалагічных праблем. Гэта вельмі добра. Гарачая дзяўчына пра гарачыя дата-цэнтры зараз нам распавядзе. А дата-цэнтры... І выразаць гэты кавалак. Дата-цэнтры настолькі гарачыя, што падвышаюць тэмпературу вакол на кіламетры. Дата-цэнтры літаральна падсмажваюць зямлю ў радыусе 10 кіламетраў. І гэта высветлілі навукоўцы з Кембриджа. Яны выявілі, што вось такія дата-цэнтры ствараюць так званыя цеплавыя астравы, і гэта істотна ўплывае на жыхароў найбліжэйшых населеных пунктаў. Хаця, бывае так... Цёпла жыць, ну. Часамі так холадна, і хочацца куды-небудзь пацяплее, але калі бюджэт абмежаваны, ты просто пад дата-цэнтр пераязджаеш, цёпленька. Там сабе шезлонг, парасольчик. Каханы, поехали на море. У меня есть идея поле. Але вось я, ведаеце, просто зараз думаю, дата-цэнтры даволі часта
робяць у гэтых у паўночных краінах. Так, вось мы з вами недавно абмяркоўвалі, што ў Фінляндыі будуць будаваць вялікі дата-цэнтр, так, для ШАІ. І вось цікава, то бок па факце, што там часта снег, але будзе рэальна такая цеплавая выспа, не такі цеплавы востраў, дзе будзе, можа, нават не будзе снега. Ну так. Ну а што, у чым праблема? Ну окей. Ну не ведаю, бо гэта моцна ўплывае на экасістэму, не? Ну няма снега ў цябе на кіламетры квадратным глебы, што далей? Але так, гэта вельмі моцна, таму што гэта істотнае паніжэнне, падвышэнне тэмпературы на я думаю, як гэта вакол дата-цэнтра, ну і што? Так, я думаю, як гэта ўплыве на агулам экасістэму, не таго, што там адбываецца, бо там ёсць жывёлы. Так, а колькі дата-цэнтру будуецца, яны ж іх шмат. І яны... Ну так, але А пра колькасць, ну тут яшчэ напісана, што вось гэты эфект цеплавога вострава можа закрануць да 350 мільёнаў чалавек ва ўсім свеце. Ну так у нас же 8 мільярдаў. Да аднаго месца. Я жартую. Так это жарт. Слушайте, мы ж з вами абмяркоўвалі вось якраз такі фінляндскія гэта дата-цэнтры, якія адводзяць сваю цеплыню, каб атапліваць дамы. Так, і вось гэта цікава, дарэчы. Атапліваць, запісала. Абагрываць. Ацяпляць, я думаю. Ацяпляць. Выкрашлі. Птушачка, прайшлі. Не, ну сур'ёзна. То бок шмат такія дата-цэнтры, як будуць будавацца ў халодных краінах, іх можна выкарыстоўваць такім чынам. Зразумела, інфраструктуру будзе будаваць даражэй, трэба шукаць больш інвестараў, але можна. Можна. А што рабіць шумам? Да 90 децибел. Так, децибел. А ты ведаеш, колькі? Нават Apple Watch пачынае араць толькі каля 90, таму да 90. Не, я добра ведаю, сколькі гэта 90. Гэта капец, гэта гамон як гучна. Вось, можа, памятаеце кампы, як шумяць, вось гэтыя башенькі старыя? Гэта прыкладна як мой цяпер? Як твой телефон? Не, не твой цяпер. Але вось сярэдняя такая башенка, як кулер 19-дюймовы уключаецца, шуміць недзе на 50-60 децибел. А там 90. Гэта... Але з іншага боку, ну ж не будуюць прям вось твой дом, вось вокны ў вокны з дата-цэнтру. Так жывёлкі будуць пужацца. Вось гэта так, гэта хіров. Гэта хіров. Але ты хочаш пытаць у ChatGPT дурацкія пытанні? Уеў. Якое лепш віно? Ну то бок... А была яшчэ навіна, дзесьці я бачыла, што калі вось будавалі, ці плануюць будаваць дата-цэнтр, ім ж патрэбна зямля, ім патрэбна штосьці часамі зносіць, і адна жанчына ўжо ў такім залатым узросце, яна адмовілася прадаваць свой дом і кудысьці з'язджаць, вось і не пагадзілася. На ў цэнтры дата-цэнтр. Гэта мне напамінае... Бабуля цёпленька костачкі. Напамінае мне грушаўку. І ўжо глухая, ўжо грушаўку. Але уявіце, якая жанчына. Не, ну малайчына. Это як аўтастопам па галактыцы. Не, ніяк, не так. Не так. Там знеслі хату. Я хацеў сказаць, што мне нагадвае это грушаўку, хто можа ведае, калі забудоўвалі грушаўку вакол... Это ў Менску. Так, это ў Менску, вакол частнага сектара, і там дзяўчыня з гарадзенскай правінцыі. Корж адтуль. Так, там корж жыў. Карацей, там гэта таксама выглядала жудасна. Вось гэтыя 20-30 павярховікі і вось гэтыя астаткі дамоў, якія яшчэ людзі супраціўляліся, але там нічога не атрымалася. Ведаеце, у Гародні была гісторыя дастаткова папулярная, калі таксама будавалі кальцавую дарогу, і уласнік дома, таксама сталы мужчына, адмовіўся выязджаць, і вось гэту дарогу пабудавалі неяк, як быццам бы карці, ён ледзь там унутры застаўся з домам, і яго называлі штосьці, па-моему, удар пярсцёнкаў ці неяк так. Ну, таму што вось гэту развязку... Але ўсё роўно гэта жудасна. Ну, як чалавеку жыць там зараз. Да, немагчыма. Так і робіцца. Карацей, ну што? З дата-цэнтрамі, ну што з дата-цэнтрамі? Праблемка. Давайте мы пачнем з чаго-небудзь уцямнага, прыстойнага, каб было перад навіной нейкая падводка. Падводка. Розная, рубрика розная. І працягвае Эмілія. Так. Чаканка. Подводка вельмі файная, такая элегантная, я б нават сказаў. Не, подводку не хачу. Толькі віно сёння. Стартап Медві, які працуе ў сферы тэлемедыцыны і продажу. Толькі што ж пыталі, медведь і медві. Так як? Не, я кажу медведзі. А, медведь. Харо. Гэта нам за папярэдні выпуск за гэты урывачак. У мяне настаўніца такое прозвішча было. Якое? Медведь. Клас. Яна выкладала оптыку, як я правильно памятаю. І што там было? Добра, прабачце. Карацей, цікавая навіна пра новую мадэль бізнесу. Калі стварыць кампанію можа
практычна, ну я не веду кожны ці не кожны, але ў адзіночку з актыўным выкарыстаннем інструментаў штучнага інтэлекту. І вось прыклад, стартап Медві, не мядзведь, Так, нічога такого. які працуе ў сферы тэлемедыцыны і продажу прэпарату для пахудзення, стаў адным з найбольш яркіх прыкладаў вось такой новай мадэлі. 41гадовы спадар Галахер Та ну най! гэтага брат. Блях! Я толькі адышоў ад манусу, прабачце. Чаму я не здзіўлены, што гэта зноў паўтараецца? Так, Я трымаюся, ты заўважыў? ну так, Галахер. пул на пул. Галахер. Давай, Эмиль, далей. Запусціў кампанію. Запусціў. Все, супакоіліся. Лёша. Ноч на двары просто ўжо ўсё. Запусціў кампанію проста са свайго дома ў Лос-Анджелесе, вытаткаваўшы ўсяго 2 месяцы і каля $20,000. На старце ён выкарыстоўваў больш за дзясятак шэй-інструментаў для распрацоўкі кода, стварэння сайта, генерацыі рэкламы, апрацоўкі кліенцкіх запытаў і аналізу бізнес-паказнікаў. Але круто. І он просто взяў і все зрабіў сам. Вельмі працавіты Маркетинг, сайт, все. Галахер. Ну, але круто. Мы смеемся на его прозвищем, але он круты. Мы не. Ты сказала, У нас колькі? ёсць у гэтым праекце адказны. Ну так, на его нават няма отдельной камеры, каб вам показать, як он тут устыкаецца. Там я і ставіў асобную камеру 41 сантиметр. Эмілія, ты сказала, колькі зараз ацэнка яго кампаніі? 1,8 мільярда доляраў. Мільярда доляраў. 20 000 чалавек дома з свайго гаража запусціў кампанію. Ой. І 2 супрацоўнікі. Так само запусціў. Лёша, блин. 2 супрацоўнікі, ён і яго брат. Ладно, окей. То, карацей, максімальнае выкарыстанне самых розных шэй-інструментаў. Але ведаеце яшчэ пра што я думала? Пра тое, што пра сферу, якой працуюць. Гэта тэлемедыцына. І гэта, я так разумею, там дзесьці было пра аналаг Аземпіка для пахудзення. Я думаю, што гэта проста удала абраная галіна, калі гэтым трошачку лёгка маніпуляваць, то бок людзі шмат сродкаў, грошай выдаткоўваюць на тое, каб... Так, але ўсё роўна 1,8 мільярда доляраў. Ну, то бок там, напэўна, вельмі добры маркетинг. Ну, давайте я вас остужу, добра. І себе таксама остужу. Давай. На Нью-Йорк Таймс вышла здаравенная праца, здаравенны артыкул, дзе гэтага Галахера з яго кампаніі вельмі моцна прызямлілі. Таму што там была праведзена такая даследчая праца, выявілася, што, напрыклад, рэкламную кампанію праз Facebook яны рабілі праз больш чым 800 фейкавых аккаунтаў. Яны прадаюць тыя таблеткі, намагаюцца зараз прадаваць, якіх яшчэ няма. Яны атрымалі папярэджанне ад FDA, як-то Food and Drugs Association. Гэта галоўная установа, не установа, галоўны орган, які дазваляе выхадзіць медыкаментам на рынок. То бок там шмат парушэнняў, і самае дзіўнае тое, што ні на якія парушэнні, ні на якія артыкулы гэтая кампанія не адказвае. То бок яна нібыта гэтага не заўважае. І шматлікія карыстальнікі і Фейсбука, і проста людзі, якія назіраюць за гэтым усім, ужо параўноўваюць Медві з... О, я ведаю, з кім? З той жанчынай. Так. Быў такі вельмі гучны інцыдэнт, гадоў 5, напэўна, таму. Так. Жанчынка рабіла, я не памятаю, яна рабіла нібыта танныя тэсты для крыві. Не, там па аднаму тэсту крыві можаш даведацца... Ну, так, па адной кропельцы. Всё, так. І гэта выглядае як нібыта астралогія з міру аналізаў, і аказалася, што насамрэч яна зрабіла фейкавую кампанію, яе пасадзілі, асудзілі на 5 гадоў там ці сколькі. Так, і там яшчэ нешта з мужам з'явілася. Яна і яе муж зараз робіць прыблізна такую ж кампанію. Але гэта быў вельмі гучны такі выпадак, які паказаў, што ўся гэтая сістэма можа быць проста сфальсіфікавана, так, і можна рабіць усялякую абздуру, не гледзячы нават на тое, што ёсць шмат пераправерак. І тутака, магчыма, штосьці падобнае. Як бы сумнеўна, але ўсё роўна лічбы уражваюць. Не, ну як мы радуемся з людзей, якія збіралі шмат грошай, то класна, але давайте тады і за Маўродзі парадуемся, ну.
А ён ще її выкарыстоўваў, а ось і не, і ось і все. А мы падкаст прыйшлі. Але цікава, што гэта прыклад сцэнару, калі які раней апісваў Сэм Альтман. Ён казаў, што дзякуючы шаі з'явіцца кампанія з мільярднай выручкай і мінімальным штатам. Ну так, Ілон Маск, дарэчы, да гэтага таксама як-то імкнецца і прагне, каб такія кампаніі з'явіліся. Нават нейкая прэмія была, калі я не памыляюся. Добра, але калі дзесьці, можа быць, ён пэўныя законы парушае, але каб не парушаў, тэарэтычна гэта ж магчыма, можна з дапамогай разнастайных інструментаў, можа быць, не мільярднай выручкай. Вось так, вось тут пытанне выручкі, так? Бо тут чаму гэта цікава, бо гэта 1,8 мільярд даляраў на дваіх. Але слухай, тут яны яшчэ не дасягнулі, гэта прагноз, таму што па выніку 25 года выручка кампаніі склала 401 мільён даляраў, а ў 26 годзе, вось яна ў гэтым годзе толькі можа дасягнуць 1,8 даляраў. Ну, карацей, хутчэй за ўсё просто прыкрыюць, я так разумею, раней. Ну, калі сапраўды тое, што карацей, няхай іх правераць, а мы праз нейкі час вырашым парадавацца ці не. Так. Ну, дарэчы, падобная гісторыя ж зараз адбываецца з Ілоном Маскам. Ён жа робіць кампанію пад назвай Macrohard. Гэта такі тролінг Майкрасофта. Але гэта кампанія таксама амаль што там без супрацоўнікаў, і яны робяць канкурэнтаў для Майкрасофта. Microsoft Office і іншыя прадукты. І мэта Маска зрабіць вось канкурэнта Майкрасофта, у якім не будзе працаваць ніхто. І ў яго атрымліваецца. Таму, гледзячы вось на такія прыклады людзей, якім нібыта можна хоць як давяраць, то можа быць і гэта ўсё добра. А мне яшчэ не падабаецца, што гэта пра нейкі паспяховы поспех. Ну, чаму? Стартап, і вось ён адзін такі малайчына, і за такі кароткі час нейкія шалёныя лічбы. Ну, мяне лічбы. што адразу тригернула, калі я пабачыў гэта ў сцэнары, гэта вось препараты для схуднення. Так. Я такі, што, ну то ж нешта не так. А вось адзін уладар краіны з табой бы не пагадзіўся. Уладар краіны? Уладар краіны. Добра, ідзем далей. Нагадваю, што мы застаемся ў рубрыцы «Рознае», таму навіны абсолютна розныя. І наступнае гучыць так. Калі вы не можаце прабіцца праз алгарытмы, адпраўляйце лісты папяровай поштай. Гэта працуе. Ну, падабаецца. Мне таксама падабаецца. Я вось так уяўляю сабе. Адпраўляю я пошту куды-нибудь, не ведаю, у Microsoft ці ў EPAM, і нічога мне не прыходзіць. А ты паслухай. А ты адправ. Так, а ты вось не адправіў, ўжо кажаш. Ну. Гераіня артыкула 25-гадовая Каміла Манаойс. Окей. Лёжа, што там? Майонез. Господи. Прабачце нас, калі ласка. Спадарыня. Мы яго выправім калісьці. Мы яго выведзем. Выгонім, так. Некалькі месяцаў безвынікова шукала новую працу праз LinkedIn, рэкрутынгавыя платформы і кар'ерныя старонкі кампаній. Яна адправіла каля 60 водгукаў, што насамрэч на дадзены момант прям зусім мала, і атрымала толькі 7 сумов'яў, што насамрэч, ого, 7 сумов'яў, так. Можа, гэта навіна за 22 год. Не, гэта свежая навіна. Чым за 22, літаральна. Ось. 2000 гадоў таму. Без адзінага оффера. Адмовы прыходзілі вельмі хутка, таму Каміла вырашыла, што яе рэзюмэ рэжа аўтаматычны шаі-фільтр. Яшчэ да таго, як яго ўбачыць жывы рэкрутар. Так. І насамрэч, што вы думаеце? Я думаю, што сапраўды шмат якія кампаніі выкарыстоўваюць такія шэй-фільтры. Што ўсе зараз фільтры выкарыстоўваюць, больш-менш буйныя кампаніі. Гэта нармальна практыка. Вось, і што яна робіць? У нейкі момант яна адчула, што працэс пошуку занадта зацягнуўся і вырашыла зрабіць нешта, што гарантавана прыцягне увагу чалавека. Яна ўспомніла параду бабулі заўсёды пісаць падзячныя лісты і вырашыла выкарыстаць папяровую пошту як нестандартны спосаб камунікацыі. Што там записываеш ужо? Каміла знайшла паштовыя адрэсы офісаў і адправіла 6 канвертаў з пазнакамі для аддзела кадраў. Унутры быў суправаджальны ліст, рэзюмэ, рэкамендацыйны ліст ад калегі і кароткая запіска пра тое, што некаторыя спадзяюцца на алгарытмы, а яна на надзейны шлях для вашага працоўнага стала. Адказалі не ўсе, але адной HR-спецыялістцы было цудоўна атрымаць сапраўдны ліст у рукі. Хоць кампанія ўжо не наймала на тую пазіцыю, яна перадала рэзюмэ Камілы ў суседняе агенцтва. Ну і далей, зразумела, у нас гісторыя поспеху, і яна атрымала гэтую працу. Слухай, але я так разумею, што яна адпраўляла гэтыя лісты ў кампаніі, якія звязаны з камунікацыяй. То бок яна сама таксама, напэўна, спецыяліст па камунікацыі. Ну, там напісана, што так рэзюмэ трапіла ў камунікацыйнае агенцтва Karma Connected, дзе якраз была актуальная вакансія. Так. То бок, нібыта, як ты шукаеш такую вакансію і ці ты шукаеш чалавека на такой вакансіі, табе такім нестандартным спосабам прысылаюць ліст,
то гэта нават круто. Сведчыць пра твою кампетэнцыю. Окей. то бок і я так тады не уяўляю, як я б, напрыклад, як праграміст мог бы пісаць умоўны EPAM. То бок яны б там што падумалі? Яны падумалі, хлопец проста камп'ютарам карыстацца не ўмее. Ну ось, а я не ўпэўнены, калі б я атрымаў так вось резюме. Добра. Я думаю, што я бы вот, напэўна, прачытаў. Так запомни. Другое пытанне. А як напісаць Яўгену? Вось я хачу ў вашай кампаніі працаваць, я ведаю адрес вашай кампаніі, што далей рабіць? Куды мне пісаць? Ну, напішы, каб напішу я вам. Каб наша паштовая скрыні гэта... А далей што? Ну, Пачакайся, але ты будзеш пісаць ад рукі? Ці ты раздрукуеш? А калі ў цябе ты пішаш вельмі кепскім почеркам? Не, да можна раздрукаваць, я думаю. Хай мучыцца. Тады гэта не до конца будзе. Не, просто Лёша на пытанне, як дагрукацца да мяне, так? Бо, напрыклад, я на хайринг-менеджер, я наймаю, так? Ну, калі ты напішаш ліст на нашу кампанію, але падпішаш, што ён для мяне, мне просто HR панясе его, пакладзе на стол. І калі ён будзе табе адмаўляць, яму сэрца не будзе баліць. Ну, добра. У нас это так працуе кампанія. Ну, але добра, я ж не ведаю імя наймаючага менеджера. Я звычайна што? Я гляджу вакансію, там напісана, што вось гэта там такая-то кампанія хайрыць. І куды мне далей пісаць? Ну, самі ж на LinkedIn даволі часта бачна, хто хайринг-менеджер для гэтай пазіцыі. Ну, добра, у сэнсе ты можаш... Нават імя прозвішча ёсць. Вось. Ну, цікава. Карацей, я не ведаю, але я б, напэўна, прачытаў бы, прынамсі, гэтае резюме, калі б так да мяне даляцела. Эмілія, а ты? Конечно. Я абажаю ліставацца. А каб там быў мой почерк, вось гэты? Тады не. Курыца лапай называецца. Не, просто я реально, ну, мне падабаюцца крэатыўныя людзі, кветачку там намалюю какую-нибудь, что-нибудь. То бок реально, ну, чалавек крэатыўна падышоў, і яна такая, так, ёсць праблемы, я бачу. Окей. Але вось наступнае пытанне, як табе так будуць пісаць 100 чалавек? Вось гэта ўжо будзе праблема. Так. Калі гэта будзе тренд, калі гэта будзе асноўны канал камунікацыі, гэта, конечно, будзе... Калі гэта навіна разляціцца, то, напэўна, гэтым спосабам скарыстаюцца яшчэ з дзясятак людзей. О, мне ёсць яшчэ адна парада. Парая, конечно, так. Парада для людзей. Я калісьці хацеў на супраць EPAM павесіць здаравенны банер у Менску. Просто было месца, і можна было яго выкупіць. Хацеў напісаць там штосьці тыпу IT-барада, падпісвайцеся, тут вы лепей зразумееце, як жыць у гэтай кампаніі, штось такое. Вось, можна. Але добрая ідэя, мне падабаецца. Чого не рэалізаваў ідэю свою геніяльна? Ну, не атрымалася. Не, ідэя геніяльна, і можна таксама так рабіць. Ну, тут уже я не ведаю, калі б хтосьці выкупіў банер, каб... Ну, возьмите меня. Ну, так, уже неяк тумач, так, уже неяк ціску зашмат. Гэта нейкая сталкерства. Так, уже неяк зашмат ціску, неяк, не. Але вось такая ідэя цікава. Таксама, калі ласка, дайце знаць, як, ці вы б так зрабілі, напрыклад? Ці вы як менеджер, што вы... Ці вы ўжо зрабілі так? Так, ці вы ўжо зрабілі так? Ці што ввогуле думаеце пра гэтую ідэю? А мы ідзем далей. Эмілія. Ох. Классная навіна. Так. Новая мабільная праграма са штучным інтэлектам слухае плач дзіцяці і паказвае, што яму трэба. Але шыкоўна, хіба не? То бок гэта ў Японіі запусцілі. Так, аплікацыя вызначае прычыну плача дзіцяці. Дыскамфорт, боль у жывоціку, увага. Не, ну гэта файна. Хаця чаму увага? Карацей, адзінота. Увага бацькоў, калі патрэбная. Так. Вось. І мне вельмі спадабалася, што гэта бясплатна, доступ бясплатны для сем'яў з маленькімі дзеткамі да 2 гадоў, каб знізіць стрэс бацькоў. То бок які клопат пра бацькоў маладых, калі вось такое распрацаваць. Ну там будзе трошки рэклямы для бацькоў маладых, але агулам я думаю, што... А гэта не разбэсіць бацькоў? Ну нібыта бацькі ж самі павінны неяк... Да нічога не павінны, нічога не... Ну глядзі, вось ты так 3 гады выхоўваеш дзіцяці, а потом тебе падпіска скончылася, там увелі падпіску. І ты не ведаеш, што рабіць з гэтым дзіцём. Дзіцяці плача і памёрла. Ну, сесси захварэла чымсьці, а ты думаў, што... Не, ну ты ж не зусім уже ідыёт. Ты калі пару разоў зразумеў, то ты сваю нейрасетку... Так ён за 3 гады ўжо ўсё згубіць. Ведаеш, я думала пра падобнае, але я думала менавіта пра бацькоўскую інтуіцыю. Таму што, можа быць, гэта разбэшчвае, але ў тым сэнсе, што ты гэты навык як быццам губляецца, у ім няма патрэбы, ты не адчуваеш сваё дзіця. Таму што, напрыклад, я думаю, што ўсе там мамы, таты, калі плача дзіця, я разумею характар гэтага плачу і так. Ці яна проста псіхуе, і прычыны няма, я магу сказаць, ідзі паплачу іншы пакой. Не рабіце так, не педагагічна, асуджаю, чытайце спадарню Петрановскую і так далей. Ну, але жыццё такое. Альбо гэта сапраўды, напрыклад, сапраўдны боль, ці... То бок, бацькоў ёсць гэта інтуіцыя.
Маё бачанне тут, што гэта для сапраўды зусім крохатных дзіцяці, якіх... Так, немаўлят. Так, для якіх рэальна складана зразумець, і гэты навык табе не спатрэбіцца, бо яно вырасце. Ну рэальна, яно не будзе плакаць так, як яно плача в 7 месяцаў, хіба не? У меня няма дзяцей, калі што. Ці яно 8 год так плача так сама, як плача в 7 месяцаў. Ну не же, не? Фізіялагічна, нібыта так же не ведаю. Не, мне падаецца, што гэта вось якраз стрэс вось гэтых першых год, самых вось першых месяцаў. Слухайце, а калі, напрыклад, мама нарадзіла зараз 4 дзіцяці? Можа быць, гэта тады больш? Такое бывае? Ну, допустим. Ну, 2, напрыклад. Але 4 бывае? Напэўна, былі выпадкі ў гісторыі, былі. калі жанчына нараджала 4 дзіцяці зараз. Жесть. Вось, і калі ты шматдзетная мама, і у тебе і так стрэсу... Сучасныя бацькі, для іх ввогуле дзіцяці гэта стресс. Так, давайте з іншага боку падыду. А навошта? Навошта бацькам разумець... Дзеці. Не, тыпу, чаму плача дзіцё? Каб што? Каб задаволіць гэтую патрэбу. Каб перастала плакаць. І што, дуць заўсёды ў жопу гэтаму пізду малому. І потым вырасце гэтая сняжынка. Ведаеце, кветачка аранжарэйная. Кветачка, ну. Ну ты радыкал, канешне, но так не працуе. Калі дзіця галоднае, лепш пакарміць. Не, ну як дзіця галоднае, там адразу зразумела, што ежу дома няма, ну не? Добра, а мы пераходзім з вами да рубрыкі «Этыка». Ну всё. І, на жаль, тут навіна ад Лёшы. Як вы зразумелі, этычнае пытанне, гэта не яго моцны бок. Канёк-гарбунок. Канёк-гарбунок. Капец, Але конечно. гэтым разам мы зробім... Гэта мой горшы выпуск. Мой. Я ў гэтым выпуску просто капец п'яны. Выпі нулёвачкі, выпі, так. Вось гэта прадукт плейсмент. Я насамрэч п'яны ад таго, што мы з вами сустрэліся. Так, я таксама адчуваю гэтую хімію. Давай, Лёш. Блин, складана, там навіна тэхнічная, я ўжо забыўся пра яе, капец. А ты прачытай, для гэтага існуе. Можна чытаць? Можна. В общем-то... Пачакай, я запишу вось так. Так яно не пачынаецца. Вообще. Ладно. Команда інтэрпрэтацый Антропік. Кампанія Антропік, адна з найбуйнейшых кампаній, якая робіць зараз Клод-мадэль. Так вось, каманда, якая займаецца інтэрпрэтацыяй паводзінаў штучнага інтэлекту, у іх такая ёсць, вельмі буйная навуковая каманда, правяла даследаванне унутраных механізмаў апошняй сваёй мадэлі Клод Опус, там Сонет 4,5, і выявілі, што ў мадэляў ёсць эмоцыі. Ну як эмоцыі? Яны, карацей, выяўлялі, як мадэлі паводзяць сябе, калі ім ці надаваць, ці адключаць пэўныя навыкі, якія можна параўноўваць з чалавечымі эмоцыямі. Ці дадаваць агрэсіі, ці дадаваць крыху там радасці, ці дадаваць эмпатыі. Як гэта робіцца тэхнічна? Складана. То бок складана, яны гэта рабілі на так званым этапе навучання мадэляў і таксама праз літаральна хірургію гэтых мадэляў, то бок адключэнне ці ўключэнне пэўных частак гэтых мадэляў. Гэта ўсё рабіць можна, але гэта робіцца вось навукоўцамі, складана, дорага, то бок гэта нельга там паўтарыць самому праз ChatGPT ці праз якім-будзь Клод. Вам патрэбны доступ да вось базы гэтай мадэлі. Так. Але унутранай часткі. Каманда гэта, даследаванне можна пачытаць, сэнс даследавання ў тым, што насамрэч мадэлі вельмі моцна змяняюць свае адказы, калі ім падкручваць тыя ці іншыя нібыта эмоцыі. Вось. І гэта як бы не з'яўляецца прамым доказам таго, што ў мадэляў ёсць эмоцыі, але гэта з'яўляецца доказам таго, што мадэлі могуць сябе паводзіць па-рознаму ў залежнасці ад таго, як іх навучалі ці як іх потым наладжвалі. Яны там у гэтай працы шмат разоў падкрэсліваюць, што не думайце, гэта не пра самасвядомасць, гэта не пра тое, што мадэлі эмоцыі испытваюць, записывай. Вось. Але ўсё ж такі гэта, напэўна, першая праца, якая вось мэтанакіравана не шукае эмоцыі, а эксперыментуе з чымсьці падобным да эмоцыі ў мадэляў. І сам факт існавання вось такой працы крышачку мне мозг паднёс. Таму што як бы эмоцый нібыта няма, а нібыта суперпадобная паводзіна. Але так, словы ўплываюць такім жа чынам, так? Ну, то бок. Яны ў працы кажуць, што, маўляў, канешне, гэтыя эмоцыі будуць нешта падобнае на эмоцыі, бо яны ж навучаліся на людзях. Так, калі ў тэксце напісана агрэсіўна сказаў, так, то потым, звычайна, нейкія агрэсіўныя словы ідуць, так, то бок калі гэта агрэсію прыбраць, так. Цікава.
Ну і там былі ж выпадкі, мы напэўна у падкасці распавядалі пра выпадак, калі мадэль намагалася звольніць супрацоўніка, дакладней напісала на распрацоўшчыка там здаравенную кляўзу, потому што ёй падалося, што гэты супрацоўнік працуе не так як трэба з гэтай мадэллю. Потым быў выпадак, як мадэль шантажавала супрацоўніка, Так, это было. праз яго адносіны, ён сліваў прыватныя перапіскі. І нібыта гэтая праца адказвае чаму? Так, таму што ў мадэлі ёсць таксама вось гэтыя эмоцыі раздражнення, эмоцыі, якія выклікаюць там больш паводзіны падобны на шантаж. А што з гэтым рабіць, незразумела. Ну вось, у мадэлі ёсць эмоцыі. Што ідзе далей за эмоцыямі? За эмоцыямі? Ну, у дадзеным выпадку тое, што мы зробім. Бо мы ўсё яшчэ гэта кантралюем. Ну, ведаеце, навукоўцы казалі і кажуць дагэтуль, што у мадэлі не можа быць эмоцый, таму што у чалавека эмоцыі з'яўляюцца праз вельмі складаны механізм, то усялякіх гэтых гармонаў, нейкіх нейрамедыятараў, усяго астатняга, у мадэлі гэтага нічога няма. Так. Аказваецца, што гэта нічога не трэба, у мадэлі гэта і так, без гэтага ўсяго існуе. І вось у мяне пытанне, чаму я гэтую этыку прынёс, таму што я тут адразу гляджу крыху у фантастычную будучыню, дык вось, а як у мадэлі з'явіцца нешта падобнае на самасвядомасць? Мы таксама будзем казаць, што не, гэта не чалавечае, таму гэта не самасвядомасць. Так будзем казаць. Ну добра, як казаць пра практычныя рэчы, якія тут могуць быць, то ёсць жа гэтая мулька пра alignment мадэлі, такі тэрмін ёсць наладзіць мадэлі на чалавечыя каштоўнасці. Вось все намагаюцца гэта зрабіць, каб мадэлі адпавядалі таму, што хоча вось чалавецтва глобальна. Так. І гэтага механізму не існуе, яго не могуць адкрыць. Ну, не могуць зрабіць, гэта складана наладзіць мадэль на каштоўнасць чуюсці. А мадэль все роўна будзе там рабіць імавернаснае так, як яна запраграмавана. Так. А тут нібыта атрымліваецца, што можна на мадэль эмацыйна ўплываць. Можна яе навучаць на спецыяльных эмоцыях, то бок можна з мадэлі, як з дзіцяці у пэўных умовах вырасціць там ці суперкласнага генія, ці чыкаціла чарговага. Просто праз тое, што дзіцё васпітваюць пэўным чынам і мадэль васпітваюць пэўным чынам, выхоўваюць. Вось. І што атрымліваецца? Атрымліваецца, што такім чынам могуць рабіць вось гэты alignment праз эмацыянальны ўплыў на мадэлі, а значыцца можна зрабіць вельмі дрэнныя мадэлі. Можна зрабіць вельмі дрэнныя мадэлі. Значыцца нас чакае нешта небяспечнае, бо нехта напэўна зробіць такія мадэлі. Дакладна зробіць. Ну, мы дагэтуль думалі, што ў мадэлі не мае такога складніка, як эмоцыі. Можна знайсці ў гэтым? Напэўна, можна зрабіць вельмі добрыя мадэлі. Ну, можна зрабіць мадэль, якая будзе больш падобна. Мадэль плюс у тым, што мадэль больш падобная на нас. Так, больш эмпатычную мадэль, так, нейкую, якая будзе сапраўды падтрымліваць у складаных сітуацыях, так, напрыклад. Але колькі людзей будзе інвеставаць у гэта, а колькі людзей будзе інвеставаць, каб, не ведаю, абражаць кагосьці. А якая мэта абражаць? То неяк пусть знаходзіцца мэты. Ну ладно, давай адыдзем. Нема столькі грошай у кампаній, каб рабіць такія мадэлі для нейкіх мэтаў не безглузных. Давайте пойдзем далей. У сэнсе, гэтыя мадэлі калісьці самі будуць навучацца. Гэта таксама тое, да чаго ўсе імкнуцца, каб мадэлі самі сябе навучалі. Самі змянялі сваё ўнутранае збудаванне. Такія архітэктуры ўжо распрацоўваюцца пакрыху. Дык вось, атрымліваецца, што як толькі такія архітэктуры ўжо з'явяцца мадэлі, як такія мадэлі пачнуць да нас даходзіць, то мадэлі нібыта атрымаюць штосьці падобнае на нейкую свабоду волі, яны смогуць адпаведнасці ад дыялога з намі самастойна жадаць нам ці нечага добрага, ці нечага дрэннага. То бок на сённяшні момант, як мадэль там з намі ўваходзіць у эмпатычны кантакт, як гэта было ў GPT-4, то гэта праз тое, што кампанія OpenAI так натрэніравала гэтую мадэль. Як мадэль кагосьці там шантажуе, значыцца, яе так наладзілі. Ну, неяк неправільна. Ну, так. Так, але ж гэта павінна неяк кантралявацца. Не могуць наладзіць проста таму, што... Ну, гэта складана. Там можа баг, які быў, можа проста датасет дадзены, якісьці не тыя былі. Але гэта робіць чалавек, які навучае мадэль. А калі мы прыйдзем да таго, што мадэлі самі будуць сябе навучаць, то яны нібыта самастойна будуць абіраць, як ставіцца да карыстальніка. А гэта ўжо падобна на свабоду волі і самасвядомасць. То бок так можа быць? Так дапусціць, каб было? Ну, усе тады імкнуцца, таму што без гэтага... Не атрымаецца забіць AI. Ну так. Мадэлі павінны самі себе паляпшаць, самі себе дабучаць. Гэта сумная навіна. Але я думаю, што мы ўсё роўна будзем мець нейкі кантроль над гэтым, і мы зможам неяк... Мы зможам хірургічна... Так, нейкія абмежаванні ўсё ж такі туды... Ну, для мяне гэта ўжо гучыць, ведаеш, як мы зможам чалавеку лабатамію зрабіць.
Ну, то бок, нібыта гэтая праца кажа, што мадэлі будучыні будуць эмацыйнымі, і яны гэтыя эмоцыі будуць самі абіраць. Да не будуць Без гэтага немагчыма. Ну, чаму не? Что такое самі абіраць? Ну, дыалогі з табой, як ты мадэль там скажаш, пайшла ты нахер, так яна на тебе будзе злувацца, ну, напрыклад. Не, яна табе просто выдаць гэтую гісторыю пра Галахера. Ну, можна і так. Не, ну я не ведаю. Мне падаецца, што мы зможам все равно. Опять, зноў ж таки, калі я кажу мы зможам, я больш, конечно, думаю пра нейкія адэкватныя кампаніі, так, лабараторыі і фірмы, але, напэўна, дзесьці будуць існаваць іншыя фірмы. Альтмана. Не, можна нават не ў Альтмана, все ж таки, он у нейкім правовым полі працуе. Але цікава. Ну і мне, конечно, цікава, як кампанія Антропік ось з кожнай сваёй працы падводзіць нас усё чалавецтва да таго, што ўсё ж такі мадэлі яны больш набліжаныя да чалавека. Так. Гэта не проста нейкія жалезкі, вось гэта тут ужо эмоцыі нейкія ёсць. Вось ведаеце пра гэта. Так, цікава, што яны даюць мадэлям ведаць такія рэчы. Чалавечыя рысы, нібыта. Не, нават ведаеш, зараз у нас Клод вядзе бізнес. Зараз у нас Клод вырошчвае там Чалавечы твар. яшчэ нешта. Так, то бок нібыта ведаеце вось Памідоры. так Клод гэта насамрэч таксама і чалавечае імя, так? Ну, так. Вось, і тыпу вось Клода на 100, Клода на 100, Клода ёсць эмоцыі. Ну ім жа трэба, напэўна, неяк нас прывучаць да таго, што мы Што? будзем жыць шыі. Шыі будучы з AGI, а AGI будзе, ну, падобны на нас. Вось і прывучаюць. Як у Кітаі там людзей да роботаў прывучаюць, так у нас. Вы Мягенько вырашылі так. закончыць нейкімі страшылкамі. Не, не страшылкі, это на падумаць. Мы будзем жыць разам шыі. Я вам кажу, гэта будзе новы від. А ці нам варта... Ведаеце, што я думаў пра гэта? Ці нам варта зараз намагацца жыць вельмі здарова, каб дажыць да моманту вось гэтага AGI? Ну, нам Ці шыі гэта- дапаможа жыць здарова. Ці гэта то... І багата. Не, ці гэта то, сапраўды, што павінна нас матываваць, напрыклад, так? Што я хачу дачакацца, я хачу Слухай, ну дажыць гэта- да AGI? Гэта як мінімум вельмі цікава просто. Ну, гэта Ну, цікава, я згоден. гэта можа быць страшна, гэта можа быць класна, мы не ведаем, але гэта Можна згубіць капец. працу, а можна знайсці працу. Як Можна памерці, але можа вылічыць... То бок праз колькі прыкладна, Ну, можаш пражыць? Дэміс Які Хасабіс... прагноз? Давайте я Я вам давно не казаў слова Дэміс Хасабіс. Кажа, до 10 год яго прагноз. Ну, тут Максімум. пражывем, глядзіце, чувак. а каб вы ведалі, што праз 50 год 100% імавернасць адзінка на землю прыляцяць іншаземцы. Нам прилетело паведамленне, мы да вас ляцім. Просто ўсё, мы да вас ляцім. Ці Ну, хацелі б хутчэй вы дажыць трошкі, гэтыя ну. 55 ці не? Ці Так. хацелі памерці? Не, я б хацеў, А конечно. з чаго б нам паміраць? Ну, нібыта гэта могуць быць як добрыя, так і злыя іншаземцы, мы не ведаем. Але Ну, калі яны пішуць, значит, добра. жыццё любому каштоўна, неважна, ці яно будзе. Ну ладно, не пра 100 гадоў. Тады ўжо складана, правда? Не, ну хацелася б. Ты ў любым Хацелася б. А хацелася. чаму хацелася б? Таму што просто 100 гадоў пражыць Таму што хацелася? я вельмі люблю жыццё. Ай, ну камон. А мне Потому што хацелася, смачнае віно, хацелася да? паглядзець на Не. гэтых іншаземцаў. А мы тутака іншаземцаў, як кажа бацька Шаі, Джефрі Хінтон, ствараем у нашых дата-цэнтрах. Я б таксама хацеў, мы уже так сканчваем этыку, так і пераходзім уже на нейкія фіналы, разважанні розныя. Я вось все яшчэ думаю пра гэты мультсерыял «Пантэон». Ты дай ты мне яго даглядзець, хлопец. У тебе быў свой час, ведаеш, я табе ўжо Я сказаў. гляжу, ведай, як наш падкаст, ну хоць па 15 хвілінак, вось я прыкладна па 2 хвілінкі. 22 выпуск мы зараз записываем, у тебя быў час. Так вось, мне падаецца, што гэта рэалістычная тэхналогія. Запампаваны інтэлект. А, запампаваны інтэлект? Так. Ой. І мне падаецца, што гэта... Пачакай, запампаваны ў каго? Ты памятаеш сутнасць першай серыі? А, так. У Хмару. Хмар. Там сутнасць серыяла, гэта не будзе спойлер у першай серыі, гэта тлумачыцца ў першых хвілінах. Вынайшлі тэхналогію, як запампаваць чалавечы інтэлект у лічбавы выгляд, у Хмару. Але пры гэтым мы павінны памерці. Ну, не памерці, там просто считываюць кожны з тваіх нейронаў у галаве, але гэты нейрон знішчаецца, бо яго літаральна лазерам спальваюць, каб перанесці гэту інфармацыю. І атрымліваецца чалавека слой за слоем мозг просто пераносіць. Ну так. Чому сказал не памерці, калі гэта памерці? Потому что гэта не смерць. Гэта працяг жыцця, але ў лічбавым стане. Окей, добра. Я хотел сказать Фізічная фізічна. смерць. Я хотел Окей. сказать фізічна, так. Вось, і ты думаеш, што гэта рэальна? Добра, хай будзе гэта рэальна. Тады вам такое пытанне. А ці хацелі бы вы так, ну, Каб з намі такое зрабілі? А вось гэта супер цікавае пытанне, бо мне нават страшна трошки думаць пра гэта. Так, чаму? Гэта дзіўна, але мне трошки страшна.
бо ці трэба нам гэта? Ці Лепш нам... ужо іншапланетяне. Але глядзіце, у вас будзе бясконцае жыццё у лічбавым асяроддзі. Так і на халеру на мне, калі я віно не змогу піць. Зможаш, лічбавае віно. Будзе ў цябе там нейкае віно, якое табе твой праграмны код. Гэта прыкладна як у піратах Карыбскага мора, вось гэтыя мерцвякі, которые не могуць адчуць паўнацэнна радасць. Не, у лічбавай прасторы ты зможаш гэтую радасць адчуваць у большай колькасці вымярэнняў нават. У нас-то 7 толькі пачуццяў, а там у тебе можа быць мільён пачуццяў розных. Ты будзеш натыўна разумець матэматыку, фізіку, ты будзеш разумець першае, другое, пятае, мне мае 10. 7 і дайце мне пажыць. І не палохайце мяне. Але ж, ну, слухай, ты будзеш разумець цалкам усю навуку. Цалкам усю. Ты будзеш разумець законы ўсяго свету просто. Таму што ў цябе ўсе магутнасці. Калі я буду разумець ўсё, то мне будзе вельмі сумна жыць. Не ўсё, а ўсё, што мы прыдумалі. Але колькі мы яшчэ не прыдумалі. Ой, карацей. Глыбока, можа, туды так не пойдзем, але, ну, цікава. Агулам, я просто думаў пра тое, ці варта, ведаеце, чакаць гэтага, арыентавацца на гэта, я думаю, так. Не, я хочу яшчэ пасядзець, пробачце. Давай. А ты баішся такога пераходу? Так, конечно. Чаму? Да не... Ну, агулам смерці страшна. Так это не смерць же. Фізычная смерць. Ну, чакай, а ты ну, ты не хочаш цалкам такога? Нічога не хочу. З таго, што вы кажаце. Спаць хочу. Просто там ёсць яшчэ такая тэма, што людзі баяцца праз тое, што нібыта гэта фізычная смерць. Але, ну, там у мяне, вось, допустим, у мяне, напрыклад, стаіць імплант зубны. У кагосьці там імплант рукі, нагі, а тут табе просто робяць імплант мозгу. Да не зусім табе робяць імплант мозгу, бо калі тебе забілі імплант мозгу, вось ты б застаўся, а тут быў Окей, табе зрабілі імплант усяго цела. Нема цела, карацей. Нема цела. Нема цела. Так што за жыццё? Офігеннае жыццё, не трэба хварэць, не трэба там... Вось гэта... Але калі ты выздараўліваеш, ты тады не адчуваеш шчасця ад выздараўлення. Ты адчуваеш шчасце ад іншых рэчаў. Ну так. Якіх? Напрыклад, ад разумення сіметрыі гэтага свету. Матэматычны кайф, як кажуць, напрыклад. Напрыклад, ты можаш сімуляваць сваё цела цалкам па атаму, ну, так. І адчуваць тое ж самае, што ты адчуваў у сваім целе, але у шмат больш мільёнаў разоў ярчэй, А напрыклад. гэта ў якой серыі батона? Это паглядзі там далей. Але я думаю, што гэта ўсё ж такі не пры нашых жыццях. Не, ведаю. Лёха, ты просто нам раскажы Я потым. б хацеў Ці варта яно паспрабаваць. таго? Лёха, ну давай там. Будь першым. Добра, ребяткі, мы скончылі асноўную частку. Давайте перайдзем да памылачак. Давайте спачатку вып'ем. І так, і давайте з Перед вами... памылачкамі дакладна трэба выпіць. Записывать. Я... Да в тебе там цэлы аркуш, ты што? У меня кветочка тут и все. Давайте с вами сапраўды паразмаўляем пра памылкі. У нас яшчэ ёсць пару кароткіх момантаў, кароткіх топікаў. Я хутенька. Ветер, што робіць? Дзьме. Дзьме. Да мяне прэтэнзія, у мяне. А ў мне таксама. Добра, я свае агучу, ты свае вязі ў Амстердам. Я сказала слова «отстой», можа быць, не аднойчы. Цікава, як яго замяніць на што-небудзь больш прыемнае. Гэта отстой, так сказаць. Отстой. Гэта гамон? Не. Напишите, калі ласка, ну, так. дарагія калі калегі ласка, знаўцы. так, вы, напэўна, ведаеце. Бумага, папера, так. Бумага? Реально тут сказал бумага? Просто, не, калі один раз, то я б не записала, просто шмат разоў подумала, раптам Лёша просто не ведае. Рабач. Так, добра. Ох, я сёння, конечно. Панадані, не панаданю. Доступ, доступу, не доступа. Можа быць, гэта нават я таксама сказала. Нізкааплочвальная. Свае, не сваі. Кнопачны, кнопкавы. Можа быць і так па слоўніках, але нібыта гучыць прыемней кнопкавы. Яна яшчэ ў слоўніку паспела паглядзець. Ну, Офігеть. Ну, мне было цікава пра ўжыванне слова менавіта кнопачны ў гэтай форме. Ах, хочацца кнопкавы. Ну, тэлефон не хочацца кнопка, конечно. Хаця не вас паслухаеш, дык дайце мне кнопкавы. фоткі гэтай трэба хочацца. І наймаючы менеджер. Менеджер, які наймае. Учыючы. Які. Ну, просто hiring manager, не? Мы як бы перакладаем так, Не трэба. Не трэба. Это правда, это не трэба.
Усё. Слухай, ну ты сёння так прям лагодна. Так вы просто вельмі грамотныя ребята. Конечно, Это конечно. А яшчэ глядзелі на мяне і просто палілі позіркам, як толькі я падымаю аловак, все адразу, Лёша. А ты там кветачкі малявала. А я кветачкі малявала. Добра, Лёш, расскажы нам трошки про статыстыку. Статыстыка. Дзе Я мы? нават не са статыстыкі хацеў пачаць. Пачынай тады з таго. Я хацеў прыгадаць, калі мы з вами наогул пачалі камунікаваць пра падкаст. Я паглядзеў, што ў наш чацік падкаставы створаны быў 1 траўня 25. 25-го года, так. Сёння ў нас У нас 8 хутка будзе красавіка. неўзабаве Хутка першая будзе. гадавіна. Вот. Так я вось думаю, а камунікаваць-то мы пачалі раней. Памятаеш, я калісьці ў групе рабіў Ты пытанне? можаш паглядзець, калі наша з тобой перапіска пачынаецца, бо яна з таго пачынаецца, насамрэч. Першае паведамленне, якое я табе напісаў, насамрэч яно ідзе пра якраз пра падкаст. Дайце ка мне одну То бок вы хвіліначку. настолькі хочаце глыбока зайсці і ўсё Во, ўзгадаць. 23 красавіка. Ну вось. То бок у гэты месяц. Вот. І я пісаў гэта яшчэ на 2 тыдні, можа быць, на 2 тыдні раней я пісаў аб'яву, потому што збіраю людзей. Карацей, у нас сёння зараз Вось у нас год нашага падкасту. Чакайце, дзе бутэлька не адкаркаваная? Ну, сур'ёзна. Ну, каля года ідэй, сапраўды так. То бок, Так. давайте трошки на гэтым, напэўна, давайте я напэўна, раскажу, як Давай, я давай, даведаўся пра падкаст, так, а ты А потым мы не таксама... распавядалі? А я вас не І памятаю. я не памятаю. А вы памятаеце? А раскажыце нам. Вось, Лёша напісаў у групу, якая называецца «Беларускі шаінь». Ёсць такая група ў Тэлеграме, калі ласка, заходзьце. Вось, і Лёша першы раз напісаў, я пабачыў, і насамрэч ужо тады неяк прагучала цікава для мяне, але я засаромеўся неяк і праігнараваў, і забыўся. І ніхто не адказаў, блин. Так, але потым Лёша такі, а давайте-ка яшчэ раз напішу. Я думаю, ну все, гэта просто, вось мне адтуль шаінь, нехта з забамбаванага інтэлекта мне кажа, ідзі. Ну і вось мы тут. А ты, Лёша, скажы сваю перспектыву. Моя перспектыва. Я не буду, ну што, я просто такі сяжу, думаю, ёсць падкасты пра шаі на расійскай мове. Тыпу, хочацца слухаць па-беларуску тое ж самае. Ну, беларусы коцікі. А дзе слухаць? Нема дзе, недзе. А значит, што трэба рабіць в такіх сітуацыях? Трэба збіраць сваё. Это вось таксама ад нас адвайс. Эмілька, а ты памятаеш, як ты далучылася? Як гэта было? А ну-ка, расскажи мне, дарэчы. Я памятаю, што я ехала ў Варшаву цягніком, і ты мне напісаў, прапанаваў, ці штосьці такое. А я такая... У мяне быў мікрафон, ён стаяў доўгі час дома, мне яго дарылі. І мне, падаецца, мы распавядалі. Мы як ужо дзеды і бабкі старыя, ну што, давай. ад гэтай самай Паўтараць гісторыі, гэта добра. Тут ужо іншы сеттинг, не? Так. І вось у мне сябра падараваў гэты мікрафон, і ён мне стаіў, хацела вершы запісваць. А хацела нават не тое, каб на шырокую аўдыторыю, хацела запісваць, каб яно было, і я магла іх вучыць, не траціць шмат часу. Я такая, ну вось як мінімум мікрафон у мяне ёсць, але я пра штучны інтэлект нічога не ведаю. Што табе, не замінала гэта, Лёша? Наогул не замінала. Паглядзіце это цяпер. Я ведаю, хто такі Альтман, які ён Добры цікавы Не чалавек. было ж ідэі ствараць падкаст тэхнічны. Гэта нас з Евгеном просто заносіць, як гэтых дзядоў старых. Ну, бывае. Мы хацелі падкаст, который будзе цікава слухаць нашым мамам. Мам, так. У тым усё яшчэ цікава. Так. Я думаю, Ну, я са сваёй паразмаўляў, яна такая сказала, што ну можна лепей, таму. можна лепей. Але слухае. Але нам патрэбна канструктыўная крытыка. Што можна лепей? Так ладно. Я гатовы Тамара Дмитриевна, калі ласачка, напішыце там у Так, каментарах. напишите нам в комментариях, калі ласка, што вы хацелі чуць больш ці менш. Слухайте, а мы казалі, што яшчэ Сергей быў? Мы ж Сергею передавалі прывітанкі. Нас магло быць 4. Так, нас Так. магло быць больш на аднаго, але не склалася. Але Сергей, табе Так, лучыкі все сонейка, яшчэ добра, вітанкі. Было прыемна Так. пазнаёміцца. Так, это правда так. Вось, але пачыналі мы спрабавалі. Нулевы выпуск быў 4. Ён, дарэчы, ёсць. 0,5. Дарэчы, ёсць, Нулевы так, 0,5, так. Але ён ніколі, вы яго ніколі не пабачылі. Вось, але ўжо пасля мы рабілі самі. Слухайте, ну і файна атрымалася. 22 выпуск мы зараз записываем. Ну. Это немало. Гэта Каласы капец, пад як церпом шмат. шаі. Колосы по церпам шеи. Дарэчы, Твоя назва. Твоя назва. ну раз не захейтілі за гэту назву, то так, моя. Не, назву, падаецца, любяць людзі. Не ведаю. Офігенская назва. Мы любім гэта найважней. Так Я сам- не, так раілася сам, з спадаром Андрэем Хадановичам. Сур'ёзна? Так. Памятаеце, мы доўга разважалі і пра агулам назву каласы пад церпом тваім, чуім, так, тваім і так, так так. далей.
і патрэбна была экспертная Так. Андрей Хаданович дапамог. А нам ён таксама? зацаніў, ён сказаў, па-перша, гэта і слушнасць пэўная ёсць, тваім, шаі, вось нейкая. Ну ёй, так, таму Прыгожа. і нам спадабалася, напэўна, І так. агулам па сэнсе, так, карацей, усё добра з нас. Калі Андрей Хаданович, Апрув, так, то ўжо нават каментары ў стылі, давайте яшчэ зробім, што там было? Христос прызямліўся у... Шаі? Так, Ой, блин, я мог... шаі прызямліўся ў гародні. Так. Так. Не, вельмі дзякую. Мне падабаецца, калі прыносяць таксама крэатыўныя назвы. Мне падаецца, гэта было без здзеку, калі шчыра. Так, Мне падаецца, гэта было, тыпу, прикольна, а можна яшчэ там... просто з нянавісцю больш. Так. А хто-небудзь памятае нашу першую? У нас была яшчэ нейкая назва, якая была альбо У нас яна... было шмат. Памятаеце, вы прыносілі па 30 варыянтаў. Так, мы прыносілі шмат, потому што шейных не даваў, то мы прыносілі. Дарэчы, так і было. Але я памятаю, што мы такія з вами, тыпу, вось альбо гэтая, альбо каласы па церпам шеі. Не памятаеце, што была за вось У гэта? нас быў чатик асобны, дзе мы назвы гэтыя А скидывали. потом мы выдалили. Ну, да. добра. Это застанецца ось там. Дзесьці там. А мы з вами трошки паразмаўляем, Лёш, пра статыстыку ўсё ж такі. Добра, давайте павяртацца да статыстыкі. Карацей, у нас статыстыка ёсць па праглядах на Ютубе і па праслухоўваннях. Мы ёсць на падкаст-пляцоўках. Там статыстыка... Мы ёсць паўсюль. Мы ёсць паўсюль, так. Але слухайце, у нас на Ютубе амаль што 20 000 праглядаў. Гэта нібыта не шмат, але ўсё ж такі для 20 выпускаў, 22. Для подкаста пра шаі На Так. беларускай мове. на беларускай мове я лічу, што гэта просто Больш за тое, я памятаю ўвесь час, калі мы размаўлялі пра магчымыя прагляды, пра колькасць праглядаў, Лёша заўсёды казаў: мне ўвогуле ўсё роўна, колькі там Так і праглядаў у ёсць. нас будзе. Так То бок і мы ёсць. робім найперш так, каб нам падабалася. Я вам нагадаю, што як мы пачыналі у нас Прывыкла да гэтай думкі, нам не падабаецца. так мы калі пачыналі, у нас была размова, што нам тыпу на выпуск, як у нас будзе па 500 праглядаў, то гэта ўжо будзе вау. Вы не памятаеце такое? Або вау, у нас хутка будзе 500 падпісантаў. Так, я памятаю, як мы чакалі 500 падпісантаў, так. Вот. Але я вам, ведаеце, што скажу яшчэ пра гэтую статыстыку? Вельмі прыемна бачыць, шчыра скажу, шмат праглядаў, так, вам мне падабаецца, і там гэтыя, як гэта? Пальчыкі ўверх, падабайкі, вось гэта ўсё. Але што мне яшчэ падабаецца, вось такая камунікацыя, якая, не ведаю, альбо Эміль табе нешта напішуць у лічку, так, у прыват кудысьці, тыпу, вось дзякуй, там, ці слухалі сябе ў машыне, так, вось ты нам такія гісторыі прыносіла, табе таксама пісалі. Мне пісаў чалавек таксама, просто скідваў фотку, як ён гуляе з дзіцём у лесе з калыскай. Каляскай? Як... Калысачка, так. Каляска. Так, як гуляў Вазок. з вазком, так, і слухаў наш падкаст і перадаваў нам прывітанні. Вось гэта вельмі прыемныя моманты, калі шчыра. Ну, мне падаецца, мы з вами у нас атрымалася звязаць беларускасць і тэхналогію. Вось, і гэта каштоўна. Нібыта кожны прагляд, які ў нас ёсць, гэта, ну, гэта 1000 праглядаў звычайных на звычайным там шырокім Ютубе. Бо людзі смотряць, глядзяць, каб ведаць, што смотряць. Ну, яны глядзяць, ну, з душою. Так. Не просто Мы так. атрымлівалі кнігі Так. ад нашых слухачоў, которые маюць паэтычны талент. Дзякуй вялікі. Мы шмат з кім пазнаёміліся, можа быць, не шмат з кім, але з'явіліся асабістыя і знаёмствы у жыцці, дзякуючы падкасту. Так. Перадавалі грошы на добрыя беларускія справы Так, людзі, так. якія слухаюць. Так. Таксама пра нас пісалі ўжо некаторыя медыа, што таксама цікавы досвед насамрэч. І мы плануем яшчэ такія калабарацыі, каб таксама пра нас даведалася больш беларусаў. Бо ўсё яшчэ сустракаеш беларусаў, якія пра нас ніколі не чулі. Вось, але... А яшчэ сустрэнемся на Тутака 16-19 ліпеня. Ужо можна набываць квіточкі, яны даступныя. Мы плануем. Мы плануем... У нас будзе публічны запіс. А вы ці плануеце? Так, прыгожы публічны запіс. Страшна. Можна з намі будзе пасядзець побач і паўдзельнічаць. Вось, таму мы плануем быць больш відочнымі. Вы пра нас, магчыма, будзеце трошкі больш чуць, але ну, найважнейшае, што вы насамрэч нас следзіце, слухаеце і пішаце каментары. І таксама пад якім, я не памятаю, пад якім выпускам прыйшоў чалавек, напісаў: я звычайна не пішу каментары, але дзякую вам.
Ну, прыемна. Так. Каментары наогул просто так запальваюсь, так Просто там вельмі мілыя людзі ў гэтых каментарах. Мне падаецца, першы выпускаў 10 я чакала, калі будзе хейт які-небудзь, а ўсе вельмі мілыя. Ці з пачуцця, што трэба падтрымаць, бо гэта беларускі праект і беларускамоўны А праект. нават і няхай так. Альбо гэта проста вось мілыя людзі. Я не стамлюся паўтараць, што мне шмат тут каналаў розных на гэтым ютубе ёсць. У нас каментары самыя добрыя з усяго, што я бачыў. Просто капец, якія добрыя. Нават ты, дзе там нейкая таксічнасць, і яны добрыя. І такіх амаль што няма. Та няма амаль так. Па-другое, вось я зараз гляджу статыстыку на Прыгажосць у вачах таго, хто глядзіць. Ну. Апошнія Ну, 10 точно выпускаў нашых. Апошнія 10 выпускаў. Толькі на адным стаіць дызлайк. Один дызлайк на 10 выпускаў, а ўсяго там лайкаў на 10 выпускаў недзе больш за 1000. 1000 лайкаў, один дизлайк. Гэта просто неймаверна. Ой, давайте ўжо, а то насы зараз пазадзіраем. Я про то, якая ў нас аўдыторыя, коцікі просто. Так, дзякую вам, коцікі. А каб падкрэсліць, якія вы коцікі, я зрабіў скрыны некаторых каментароў. І мы вельмі хуценька з вами іх прачытаем, бо насамрэч, просто прыемна, просто дзякую вам вялікі. Але троху няёмка, не? Трохі неёмка, не, але... Крыху сарамліва, не? Про себе... ты про каментары ці вогул? Слухаць кампліментарныя каментары. А не толькі кампліментарныя. А чаму ты думаеш, што будуць толькі кампліментарныя каментары? Не, сапраўды... І тут няма нейкай выбаркі, так? То бок я просто скрыніў нейкія альбо смешныя, альбо прыемныя каментары сапраўды, і мы просто хочам іх прачытаць разам і таксама правесці добры час разам. Мы просто цяпер развітвацца не хочам, так? А колькі ў нас увогуле запіс? Файна парыгалі. Смех падаўжае жыццё. Прыемна бачыць, што вы не дурэеце ад сваіх шаі, але і рагочаце, як сапраўдныя людзі. Ну там прагаталі, напэўна, павінна было. Ну, конечно, Лёша чуе слова анус, не можа стрымацца. Ну так. Далей каментар. У Алексея ўжо зусім шаі дэтэктар замыліўся. Праз тыдзень прачытаем у навінах, што шаі прыкінуўся прыгожай дзяўчынай і заскаміў папулярнага беларускага блогера. Я прям веру, я вось прям реально чекаю на гэты момент, калі Лёшы аватар нейкі патэліць, он такі, о, все, слухай, ну гэта троллинг крышачка, я это веду, меня ж уже аднойчы скамілі на телеграм-канале, мне забрали канал, таму цалкам мімаверна, стварайце нават без прыгожай дзяўчыны, правда? Так. Вось, далей у нас ідзе верш. Прысвечаны, канешне, пакуль усе вершы у нас на канале у каментарах прысвечваюцца Эміліі, але мы з Лёшай... Я згенерую для вас, хлопцы. Так, але мы чакаем, калі ласка, пад нейкім фейкавым аккаунтам там. У ніжнім свеце туман без сэнсу, рух без мэты, гон без дна. Мядзведзіца з вышыні напружа, свеце ціха, як вясна. Магчыма, гэта шый, але я не ведаю. Эмілія між тым туманам і зорным коўшам уначы праводзіць тонкім ясным станам, каб прамінуць пустыя сны. Я думаю, што гэта шаі. А я думаю, што гэта вельмі файны намер чалавека парадаваць нас і цябе ў прыватнасці. Але гэта прыгож, што нехта сядзіць, слухае цябе і думае, трэба напісаць верш. Такім ці іншым. Напісаць промпт. Ну, так ці сяк, мы не ведаем, але дайце нам знаць, калі вы нас слухаеце. А вось зараз акажацца, што чалавек сядзеў і пісаў 2 вечара, а ты сказала, што промпт. А, блин. А вось падумай над сваім паводзінамі. Але я думаю, што гэта шаі па тым, як гэта ўчыць. Ну ладно, прабачце, калі не. А вось цікава. Давайте паглядзім. Добра. Далей. Дзякуй. Частка з выпраўленнем памылак вельмі карысная. І ў вас гэта адбываецца цалкам экалагічна і прыемна. Не кажу вам, ёлуп не безграмотныя, выйсці з замка. Як ты кажаш па-за запісам, мужка. Як толькі камеры выключаюцца. Добра. Наступны каментар. Спачатку тэхналогіі дазволяць чытаць думкі, а потым наступным крокам будзе перадача думак і ведаў. То бок, каб атрымаць вышэйшую адукацыю, спатрэбіцца 5 хвілін, а потым навучыцца кіраваць людзьмі і прывітанне матрыцы. Добра, што не 2. Мне падаецца, вельмі трапна падыходзіць да ўсяго таго, што мы тут з вами расказваем. Ну, нібыта чалавек на адной хвалі. Мы не вельмі ведаем, куды гэта ўсё ідзе, але падобна. Далей, пан з нікам Роу з кракадзіламі дасылае нам кракадзілаў. І гэта мне просто падабаецца, так. І пры гэтым, дзякую вам, прыносіце нам яшчэ кракадзілаў, так, сапраўды. Яшчэ адзін цікавы каментар, я не буду яго чытаць цалкам, але ён прысвечаны в асноўным нашаму любімаму Лёшы.
ён ад спадара, які дапамагае нам альбо спадарні, прабачце, не ведаю, з памылачкамі. Ой, дзякую, І- асобны дзякую тым Так. людзям, якія Так, пішуць кожны раз. Там акурат супердалікатна Так, і так, пазнавальна. вельмі класна. Так, реально, не ведаю, з дзесяткамі прыкладаў, з дзесяткамі сінонімаў. Дзякуй вам. Мне Вось, так сорамно я- заўсёды, што Гэта я ўсё гэта праца. не магу з першага раза запомніць, я іх перачытваю ўсе. Потым ты пініш іх і ўсё роўна не працуе. Трэба штосьці. Вось, таму я гляджу ў камеру і дзякую вам, Эмілія Крылашко, це таксама ёсць асобная камера. Я на тебе На гляджу. мяне, ну добра, добра. Значыцца, ты ёбся? Можна лепш сказаць, ты ляснуўся? Гэта той спад... А, добра. Я думала... Ты ляснуўся, ты звар'яцеў, дах пацёк. Дах пацёк. Аддзельна, асобна, там ёсць некалькі яшчэ прыкладаў, потым ідзе далей. Калі драчыць не ў значэнні дрэнчыць, а ў значэнні ананіраваць, то маецца на ўвазе збруд. Пэўна, не варта выкарыстоўваць слова дрочыва. Збручыва. Дрочыва гэта як сочыва, печыва. Збручыва. Але калі ўжо так хочацца, то, мабыць, будзе збрудзіва. Збрудзіва. Блін, а май што? Збрудзякі, атрымліваецца. Так, вось такі пазнавальны контент для Лёшы. Лёш, перачытай, Блін, збрудзіва трэба запомніць. Это прям вельмі добры каментар. Пачакайце, але збрудзіва гэта гучыць як штосьці негатыўнае. А дрочыва не негатыўнае, так? Я думаю, што Лёша больше в негатыўным кантэксце казаў, тыпу. Ось. Я вось не ўпэўнены, увогуле існуе такое слово збрудзіва ў слоўніках. Я думаю, А што... дрочыва, думаеш, таксама ў словніках? Добрае Мы ж цяпер пытанне. займаемся. Ствараем. Добра, пераходзім далей. Так. Ребята, мне здаецца, я магу асвятляць цэлы горад, слухаючы падкаст пра шыі на беларускай мове. Столькі энергіі выпрацоўвае мой мозг, менавіта выпрацоўвае падчас праслухоўвання на беларускай мове. Вялікі дзякуй. Дзякуй. Дзякуй вам. Я думаю, што шаі гэта кантроль над грамадствам. Збор дадзеных, аналіз, кантроль. Я таксама так думаю. Наш чалавек. Так. Дзякуй, Хэрі Дэвідсон N7К. На ўсіх мовах прачытаў. Так. Ну, нормально так разганяліся Эмілія і Лёша. А Яўген, як заўсёды, перавёў тэму. Ну як так? Ты умееш. Нікому вашыя шаі навіны не патрэбныя. Усе вас слухаюць, каб паслухаць пра чэлісы. Калі такое было? Месяц таму быў такі каментарый. Я ніводнага разу гэта слова не сказала. Я нават ведаю, што гэта за выпуск. Гэта выпуск, які называўся «Секс-скандал у OpenAI». Там быў разгон такі. Секс. Забываемся правіла. Так. Можа яшчэ чэлес будзе Гэта працаваць. прыносіць нам шмат прыслухоўвання. Але, ладно, все, я не буду жартаваць. Вось, і яшчэ з цікавых пад апошнім выпускам да нас прыйшоў чалавек, які, магчыма, разумее беларускую, але піша па-польску. Не ведаю, але з'явіўся каментар на польскай мове, даволі даўгі, не ведаю, ці вам чытаць ці не, але дзякую вам, дзякую, што прыносіце. Дзякуй Bardzo, так. Таксама ёсць каментары на украінскай мове, таксама вельмі прыемна, і таксама пашыраеце сярод сваіх украінскіх знаёмых беларускія украінскія мовы добра разумею. Людзі, якія размаўляюць на гэту мову, добра разумеюць адзін аднаго. Таксама я скідываў некаторым сваім калегам украінцам з працы, яны таксама слухалі і ім падабалася. Таму дзякую ўсім, што прыходзіце, пішыце каментары, сапраўды. Пасля таго, як Лёша ў чаціку піша, звычайна гэта выглядае так, з пасылкай слова «паляцелі». Вось, я заўсёды першыя некалькі дзён заходжу перыядычна ў каментары. Кожную хвіліну. Не, ну не кожную хвіліну, але так, заходжу пачытаць, хто што напісаў, і таксама часам лагінюся пад аккаунтам нашым і ставлю сэрцайкі альбо адпісваю. Таму дзякую вам. Гэта сапраўды дае нам энергію і Так. Ведаеце, я б яшчэ падумала, што варта адзначыць медыа, якое па адчуваннях мы цытуем найчасцей, гэта DevBuy. Так. Дзякуем, DevBuy. Так, дзякую вам. У DevBuy. Лёша, трымайся. Я чагосьці не ведаю. Я штосьці не так сказала. Ладно, гэта... Дзякую DevBuy, але калі ласачка, пакідайце спасылкі на першай крыніцы, бо я задзяўбаўся шукаць, калі ствараю сцэнары. Гэта было б добра, гэта праўда. Але агулам дзякую вам вялікі, вы робіце важную працу. Дзякую за тое, што вы ствараеце навіны таксама па-беларуску. Нібыта гэта адзінае тэхнічнае медыа у нас, якое робіць Не, гэта класнае. Так. Ну, я даўбай чытаю агулам всё сваё IT-жыццё, скажем так, пачынаючы з Беларусі. І калісьці былі таксама цікавыя інтэрв'ю на DevBuy, не ведаю, ці вы памятаеце. Я, на жаль, не памятаю спадара, які іх рабіў, але, напрыклад, з Зісер Юрый. Зісера, вось з Зісерам памятаю дагэтуль інтэрв'ю на DevBuy. Карацей, было цікава.
Все? Что вы, як себе Не, не адчуваеце? всё. Что? Не все? Блин, ты сказал, все, нібито мы подкаст скончили, все, больше не будем записываться. Первый раз мы с вами записываемся больше за 2 годины, и вы такие, все, скончили А колькі подкаст. мы записываемся? 2 години, слово. 52 хвилини, 27 секунд на дадзений момент. А, ну там же еще перерыв был. Там же ще перерыв був. На дадзений момент час 00:47. А ти включив як тренировку? Я правильно разумею, что как мы записывались больше, чем за 2 годины, нам треба записываться ночью. Нам треба записуватися треба офлайн. офлайн. Бо Окей. в таким пригожим будинку, в таким пригожим месцы з вами, коли можна вас поглядеть і амаль докрануться Ти докранаєшся, як би це хотіла. по лисинки. Да. І Та шотно. теж шотно. Вось. Тобто ви відчуваєте себе натхненно тепер, Євген? Ти Супер клас. в Амстердам захочеш вертатися завтра? Не Післязавтра. захочу, але треба, але я буду радий повернутися. Я прям бачу, колькі енергії це дає, хоча амаль година ночі, і потім ще це все збирається, ще їхати. Але ввогуле я завтра на працу, але гэта ввогуле мне ніяк не псуе настрой, мне наадварот дае гэта энергія. Я ведаю, што завтра раніцай прачнуся, і гэта будзе мне даваць энергію. Угу. Тому дзякую вам. Дякую. А ты як адчуваеш? Вельмі добра. Мне таксама падабаецца і замак, і сустрэчу нашу я чакала. І А сімвалічна, подкаст, што... подкаст цалкам. Які падкаст? Да я люблю наш падкаст. Мне падабаецца. Мне падабаецца, што сапраўды я у вось галіне гэта штучнага інтэлекту. Можа быць, ну гэта не стала справай майго жыцця ў сэнсе самай цікавай і займальнай. Не, прабачце. Але ты ведаеш, што адбываецца. Але паболела ведаў, крытычнасці. Мне падабаецца вас слухаць, нават ваши тэхнічныя задроцкія наві. Не задроцкія, а Гікаўскія. не гік. Не, задроцкія можа быць. Можна? Там ж было забрудзіва гэта. Ну было б дзіўна ваши забрудзіўскія навіны. Гэта як быццам бы вы мне распавядалі не навіны з галіны шэі. Слушайте, ну, я могу только сказать, что наш подкаст ператварыўся для мяне ў галоўны проект з усіх моих проектаў. Вось ментальна я адчуваю, что тое, што мы робім, гэта вельмі важна зараз. Дзякуй, Лёш. Нам варта, напэўна, Дзякуй сказаць. Дзякуй табе за тое, што Лёша у нас адказаны за... Да ён не любіць, калі ты так кажаш. Выбірай словы. Да, хорошенько. Моцна не хвалі. Лёша класны. Поставьте гэтую падабайку для Лёшы. Напишите ему комментарий. Дзякуй. І верш. За каўнерчык, калі ласка. Дзякуй. Ребята, што далей? Дзе мы з вами? Куды мы ідзем далей? А што, на які тэрмін? Год. Год? Ну, праз год у нас будзе 44 выпуск праз год будзе. Я спадзяюся, што 44 выпуск будзе вось так. Я б таксама хацеў. А 144? А чаму бы і не? Праз 3 гады. Я думаю, што мы зможам таксама паэксперыментаваць з фарматамі. Я думаю, што у нас нават ёсць уже некаторыя думкі, што мы маглі яшчэ прынесці на канал. Беларуская, цікавая. Так, дакладна. Пакуль не будзем казаць, але у нас уже ёсць шмат думак. Карацей, Так. зычым нам натхнення. Так, зычым нам сіл, бо таксама варта нагадаць, што мы гэта робім абсалютна самі для сябе, у сэнсе наш час, пасля працы, падчас працы часам, у розныя моманты, і навіны збіраем, і рыхтуемся, і сцэнары пішам, і мантуем всё гэта таксама у выходныя вечарамі, начамі, таму таксама Так. нам натхнення, Мы але мне падаецца... абмяркоўвалі ідэю магчымасці донатаў, але пакуль не сабе, нікуды а на прыйшлі. добрыя справы. Так. І нават да гэтага не прыйшлі, Так, таму што нам- Разумееце, які у нас подкаст? просто не хацелася ў гэтыя грашовыя Ну, пытанні. типу, Так. грошы? Да не трэба нам грошы. Дайце нам... Два каментары, калі ласка. дайце нам Просто два долучайцеся, да, з півам, з гэтымі, з каментарамі, все. О, так. давайте праз год зробім гэту сустрэчу. З бутэлькай піва? Бутэлька піва, калі што гэта... Так, чалавек, аккаунты у нас ёсць, Так, Слухач это наш. наши любимые А слухачи. яшчэ тое, што ты камусьці павінна. А яшчэ так. Піва. Але я гаварыла пра тое, што мы можам калі-небудзь зрабіць Ты хочаш офлайн. офлайн сабрацца? На 144 выпуск. Да можна нават Ну, усё. я просто люблю многіх наших слухачоў, которых ведаю ўжо асабіста. Я ведаю, што гэта вельмі класныя ребята. Я б Конечно, з задавальненнем, абсолютно. Ну, прыйдзецца табе інтраверту Ой, неяк так. жыць. Ну, уже... Чаго не Мы зробіш, табе аж дзеля? 2 піва поставим. Ну, тады ладно. Не нулёвачкі. Так,
Таму таксама ўсё магчыма, так? Бок сапраўды зычым нам натхнення, нам сіл, і ваша падтрымка важная для нас. Слухайте, а як мы пайшлі ў бок таго, куды мы прыйдзем і куды мы ідзем? А у вас ёсць адчуванне, што калісьці падкасту можа прыйсці канец, калісьці ён скончыцца? Там не простое, што не ведаю, штосьці з намі здарыцца, а простое, напрыклад, што тэма будзе вычарпана. Не, пакуль я не бачу ўвогуле гэта. Можа, мы стомімся, узненавідзім шаі. Вось я таксама думаю аб нечым падобным. Можа быць. Ад стому в сэнсе ад таго, што падкаст не скончыцца, а ў нейкі момант пераўтворыцца ў супраціў. Гэта будзе наш пратэст. І мы будзем супраціў, чаму невядома пакуль што. З кнопкавымі тэлефонамі? На ферме. Я ж кажу, невядома, чаму супраціў. Супраціў можа быць як і супраць шаі, так і супраць не ведаю. Так, а як мы будзем весці падкаст, калі фізічных цел не будзе ў вас? Не, така перашкоду я не бачу. Як? У мяне любові да вас паменшыцца. Але веда у вас пабольшыцца. Ну вось, бачыш. Будзем кампенсаваць. Ну, карацей, падумайце пра гэта. Падумайце. Не, ну, окей. Зараз, бо гэта хутчэй сумна, я не хочу зараз. Просто пункт у тым, што мы з вами з'яўляемся людзьмі, якія прасоўваюць веды пра шаі, але мы не з'яўляемся шаі аптымістамі на 100%. Так, а ці павінныя мы быць? Не павінны. Я просто хацеў звярнуць увагу на тое, што можа камусьці падалося, што мы тут сядзім і паскараем непазбежны канец свету праз шыю, умоўна кажучы, там звальнення. Але насамрэч мы, як паглядзіце нашы выпускі, тут першы. Я баюся звальнення. Ну. Шчыра, я баюся. Ты не зможаш лятаць з Амстэрдама так часта, калі ў тебе дазволілі. Мы ўсе разам у адной лодцы і мы вельмі радыя, што мы разам з вами. І не хочам тануць. Так, мы насамрэч мы глядзім на гэта і таксама пражываем гэта разам з вами. Так. У нас няма ніякіх дадатковых... І з Дэмісом Хасабісом, І з Дэмісом Хасабісом. Офігенна, божа, абажаю Дэміса Хасабіса. Прыйдзецца паглядзець, што... Я думаю, набіць татуіроўку з Дэмісом Хасабісом. Так, тебе Дэміс Хасабіс, у мяне Джефрі Хінтон. Эмілька, трэба, каб ты таксама сябе абрала краша ці крашыху. Не, у мяне ж пакуль толькі антыгерой, атрымліваецца, ёсць. Ёсць такая Фэй-Фэй-Лі, прынамсі прыгожае імя. Так, я ўжо дзякую вам, я пра яе ведаю. Мы чакаем твайго камінгаута крашавага. Добра, калі з'явіцца. У мяне пакуль што толькі літаратурныя, даруйце. Тады можа і падкаст скончыцца, тады не трэба. Ты ўжо шукаеш нейкія знакі. Карацей, так, трошкі паразважалі, але сапраўды яшчэ раз падкрэсліць, мы хочам рабіць яшчэ афлайны, нам падабаецца. Мы хочам эксперыментаваць з фарматамі, і вы, напэўна, гэта пабачыце на нашым канале Можа, вельмі хутка? Так, у адносна бліжэйшы час. Можа так атрымацца, што радзей за гэта выпуск. Лёша, не, мы верым у тваю але мы таксама верым у Лёшу. Так. Калі гэта ўвогуле ўсё запісалася, а ўяві, ты зараз паглядзіш і... Ну, я ж уже 8 гадоў гэта раблю. Спадзяюся, што... Хаця б адна з 3 камер нешта запісала. Добра, ребяткі, давайте скончым нейкім прыгожым вершам, а можа некалькім. І насамрэч будзем збірацца. Гадзіна ночы. Гадзіна? Амаль гадзіна. Без 5 хвілін гадзіна. Без 5 хвілін гадзіна. Эмілія. Затое здзейснілася мара Лёшы, который хацеў запісвацца бясконцасць гадзін. Мы перамаглі! Так. Ребята сёння тут ввогуле яшчэ не ведаю, з якой гадзіны тут все гэта рабілі. Я прыляцеў трошкі пазней, таму... Добра, верш, ведаеце, які я не выбірала наперад, і заўсёды як пад настрой. Ніякіх расійскамоўных больш вершаў на сёння. Каб потым да запісаў. Ёсць верш, которым я заўсёды, калі трэба праверыць мікрафон, і я заўсёды не кажу раз, два, тры. Так, бо я ведаю толькі два радочкі, таму што трэба штосьці казаць, і такая, ты абяцала з ветрам праляцець, і вось каб што-небудзь прамучала, і гэта дзяжурнае ў мяне вось. То няхай сёння яно прагучыць цалкам, з усёй павагай да творчасці Сергея Грахоўскага. Мне трэба камеру глядзець. Для аўдыторыі. Добра. Буду уяўляць усіх нашых любімых слухачоў. Ты абяцала з ветрам прыляцець і мне прынесці спелыя чарэшні. Вятры даўно сарвалі з клёнаў медзь, а я чакаю з ліпеня да снежня. І веру, што ў дарозе недзе ты, што, можа, затрымала навальніца. І калі не сёння, дык цераз гады ты мусіш з дальняй далечы з'явіцца. І як вясну цябе гукаць, са мною будзе завіруха ў полі. Няхай не прычакаю, а чакаць цябе не перастану я ніколі. Дзякуй. Дзякуй. Дзякуй, ребята. Дзякуй.
Гэта былі мы. Гэта быў падкаст «Каласы пад цярпом шаі». Гэта быў наш першы офлайн. Гэта быў супер вечар. Вечар натхнення. А можна калыханку тут напрыканцы паставіць? Гэта ж будзе сімвалічна, што мы першай заканчваем. Я думаю, можна. Так, чаму не? Але вы, калі ласка, пакуль слухаеце калыханачку, не забывайцеся ціснуць падабайкі, пакідаць ваши каментары, пісаць ваши паведамленні куды заўгодна. Да. У нас все адкрыта. Нас можна знайсці. Так. Ставце зорачкі на падкаст-пляцоўках, калі вы нас слухаеце. Гэта таксама дапамагае беларусам слухаць наш падкаст і пашыраць веды пра штучны інтэлект. І калі што, на Spotify таксама ёсць каментары. Я іх нават кожны раз правяраю. І там іх трэба апруваць, каб яны з'явіліся. Я іх нават апруваю. Ты вельмі адказны, Евген. Таму так. Таму, калі ласка, прыходзьце, пішыце. Скажыце, што вы думаеце пра офлайн, што было добра, што не, што змяніць перад наступным офлайном. Акрамя вядоўцаў, калі ласка. Акрамя вядоўцаў. І напрыканцы я думаю, што нам трэба ўсё ж такі, хаця б раз на 22 выпускі, называцца «Хто мы ёсць». Таму сёння з вами былі я, Алексей Картыннік, Я Женя. Эмілія. Всім до новых сустрэч. Дзякуй, добраноч. Паку. Анёлку на ноч. Свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, в отчаянии ты закрывай. Баю-бай, баю-бай, в отчаянии ты закрывай. Покрыйся на росе, потухают зорки с плюшки, гулі усе, казки усе, похованы под подушки, спят и мышки, и стрижи, спят машины у гаражи. Ты так сама каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Спят и мышки, и стрижи, спять машины у гаражи. Ты так сама каля мамы, тихо-тихенько ляжи.